Інтэлектуальная літаратура і досвед інтэлектуальнага чытання з удзелам пісьменнікаў, філосафаў, мастакоў, дызайнераў і архітэктараў, з удзельнікам прадстаўнікоў адразу некалькіх вельмі важных інтэлектуальных супольнасцяў. Я прашу падцягвацца, падыходзіць да гэтага стола у тым парадку, у якім бачу прысутных людзей. Пісьменніка, мастака, выдаўца Артура Клінова. Ён тут ёсць, падыходзьце сюды. Сустракайце нашых герояў, шаноўныя калегі. А я прашу выходзіць у эпіцэнтр нашай увагі дызайнера і архітэктара Ігара Духана, калі ласка. Я прашу выходзіць і займаць месца за гэтым сталом пісьменніка, празаіка, галоўнага рэдактара часопіса «Дзеяслоў», старшыню незалежнага Саюза беларускіх пісьменнікаў Барыса Пятровіча. Я прашу далучацца, спыніўшы зацятыя спрэчкі, доктарку сакральнай тэалогіі і філасофіі Ірыну Дубянецкую сюды за стол. Шаноўныя калегі, ці далучылася да нас Вольга Раманова? Пакажыцеся. Цудоўна, філолаг, культуролаг Вольга Раманова, Еўрапейскі калегіум Liberal Arts. Замена на поле. Ведаеце, што часам такое бывае нават у фінале Лігі чэмпіёнаў. Замест выдаўца Ігара Логвінова выдавец, пісьменнік, перакладчык з некалькіх мовах. Невядома, я думаю, што нам пашанцавала, гэта будзе удалая замена. Зміцер Колас, далучайцеся, калі ласка. Філосаф і метадолаг Уладзімір Мацкевіч, Лятучы універсітэт. І ўрачыста аддаю гэты мікрафон у рукі перакладчыку, паліглоту, педагогу, палітыку і чалавеку аркестру, які нашмат лепей за мяне зараз усё гэта будзе мадэраваць. Вітайце, Лявон Баршчэўскі. Дзякую. Пожалуйста, а можете это сделать со светом, потому что светит так, что просто мучительно оказывается. Можно его трошку опустить. Шаноўнае спадарства, дазвольце ўсіх вас павітаць. Вас прадставілі, другі раз не буду гэта рабіць, но думаю, што па ходу мы будзем гаварыць пра гэта. Ну і пачнем з такой мінімальнай правакацыі. Інтэлектуальная літаратура, два значэння. Гэта то, што цяжка чытаць, і Б, другое значэнне то, што створана інтэлектуаламі. Я думаю, што мы Лявоне, цяжка і невядома навошта. Давайце. І невядома навошта. Добра, значыць, яшчэ і трэцяе. Я думаю, што мы, аднак, засяродзімся на апошнім пункце, што іначай як вызначыць інтэлектуальную літаратуру? Даволі расплывістая сітуацыя, і трэба вызначыцца ўсё-такі, што ў сённяшнім свеце азначае інтэлектуал. Бо менавіта інтэлектуалы толькі і могуць стварыць інтэлектуальную літаратуру, хаця, можа быць, нехта аспрэчыць мою гэту першую тэзу. Но увогуле паняцце інтэлектуала як такое, якое ўвайшло ў літаратуру, яно паходзіць ад Эміля Заля, якога мы ўсе ўспрымаем хутчэй як такога французскага Шамякіна, але ён удзельнічаў у актыўных баталіях справа Дрэйфуса, канец 19 стагоддзя, калі ён першы вызначыў, што вот інтэлектуалы павінны гаварыць сваё слово ў гэтай справе. Многа вады уцякло. Жан-Франсуа Ліятар в 1983 годзе сказаў, што трэба ставіць надмагільны помнік інтэлектуалам, і это яшчэ, лічыце, в эпоху да інтэрнета, да, было сказано. Што ж цяпер ёсць? Як бы літаратура інтэлектуальная у нас появляется, а понятие інтэлектуал, тое, якое было, да якога мы прывыклі, невядома, что это такое. Поэтому я думаю, что першую частку мы прысвецім таму, каго, як трэба сёння вызначыць, хто такі інтэлектуал і чым ён займаецца. А потым пяройдзем до другога блоку пытанняў, дзе уже наблізімся непасрэдна да літаратуры, калі можна весці гаворку пра інтэлектуалізм або неінтэлектуалізм літаратуры. То есть два блокі будуць пытання, я буду старацца фармуляваць нейкія такія правакацыйныя крыху тэзы ці пытанні і буду прасіць браць мікрафон і адказваць, выказвацца на эту тэму свабодна усім нашым Яшчэ можна крышачку Будзе. бліжэй. Да. Так, добра, будзем бліжэй трымацца. Выдатна. Значыць, калі ласка, пачнем з таго, з аднаго азначэння, якое я вычытаў, такая кніга Стэфана Колбіні «Absent Minds», які сфармуляваў такія чатыры пункты. Эта кніга уже эпохи интернета, относно свежая, 10 гадоў, там, 12 гадоў назад выйшла. Ён кажа, што, значыць, інтэлектуал гэта той, хто выходзіць на ўзровень дасягнення ў дзейнасці, якая ацэньваецца з гледзяшча не інструментальных, творчых, аналітычных або навуковых патэнцыялаў, якіх яна в сябе ўключае. Другое, што інтэлектуал можа існаваць толькі пры наяўнасці медыяў ці каналаў выказвання сваіх меркаванняў, дасяжных да публікі, для публікі, адрознай ад той, пры якой за мэту вызначаецца сама па сабе першапачатковая ці кваліфікацыйная актыўнасць. Трэцяе. Інтэлектуал павінен выказваць меркаванні. Это той, хто выказвае меркаванні, фармулюе тэмы або аб'екты дыскусіі, якія паспяхова артыкулююць некаторыя агульныя праблемы сучаснасці або маюць дачыненне з імі. І чацвёрты пункт, які вызначыў Каліні, гэта асоба, якая мае ці стварае сабе рэпутацыю, што яе лічаць цікавай, тыя, хто кантактуюць з этой асобай, в асноўным праз медыі, канешне, якая здольная абмяркоўваць рэчы такога кшталту, пра якія ішла гаворка. Агульныя праблемы сучаснасці, агульныя актуальныя праблемы сучаснасці. Калі мы гаворым пра літаратуру, інтэлектуала літаратуры, то ягоныя галоўныя медыа гэта тыя творы, якія ён піша і публікуе, безумоўна. Ну, от, калі ласка, хто возьме слова, што ж такое інтэлектуал сёння? Поставиться до того, что, может быть, я сфармуляваў ці свае нейкія меркаванні. Бо это відавочна не тое, што это было 30 гадоў тому. Ну, я могу культурологический ракурс сказать. Да. Ну, чтобы начать с чего-то дискуссию, честно говоря, я бы хотела конкретизировать этот вопрос немножко и спросить, кто такой интеллектуал сегодня в постсоветской ситуации или в Беларуси. Так будет интереснее, и дискуссия пойдет, наверное, Беларусь. Бодрее. Да? То есть мы говорим не об общей некой и не о западной традиции, мы говорим о себе в каком-то смысле. И когда я думала над этим вопросом, мне показалось, что очень важно выстроить такую оппозицию, которая до сих пор имеет смысл, оппозицию, которая возникла сперва в 90-е годы, когда со сцены стала исчезать советская интеллигенция. И вот тогда для того, чтобы отмежеваться от интеллигенции советской с ее принципами, манерой, провалом, может быть, какого-то исторического проекта, который она поддерживала, появляется фигура интеллектуала. Причем я в каком-то смысле я помню этот процесс. Как это было, потому что люди, которые начинают называть себя на западный манер интеллектуалами в 90-е годы, как правило, это постмодернисты, как правило, это люди, которые деконструируют ну, все, что попадется, да, то есть все вокруг оказывается текстом, понятно, что истины не существует, и они начинают работать как раз над деконструкцией вот этих советских таких представлений и советских смыслов. Вот. Таким образом, мы, как в 90-е, имели оппозицию советская интеллигенция, да, и интеллектуалы, и размежевание началось да, даже в вузах, да, ну и в том числе в каком-то там публичном поле, насколько оно там существовало. Вот. Ну, тут интересно было бы поговорить еще о каких-то последних проектах именно советской интеллигенции, после которых она исчезла со сцены, исчез язык, который она понимала. Но, может быть, мы к этому вернемся, если это будет интересно, если мы начнем говорить о советской интеллигенции. Я просто, ну, хочу поднять вопрос с тем, чтобы, может быть, у нас получилась дальше дискуссия. Ну вот теперь тезис, я такого хочу максимально заострить. Что мы имеем сегодня? Ну, грубо говоря, таким слабой тенью там советской интеллигенции сейчас являются вузовские бюджетники, да, которые, в отличие от интеллигенции, уже не имеют статуса, у них нет миссии, у них нет фиги в кармане, у них нет либеральных каких-то ценностей, там недоверие к власти, которую советскую интеллигенцию отличала. Просто они работают в том же месте и транслируют какие-то смыслы, как правило, там, 30-летней давности. Интеллектуалы, я сразу говорю, что понятно, что интеллектуал может работать и в вузе. Да? Интеллектуалы скорее представляют собой оппозицию здесь, в Беларуси, вот, как вузовским бюджетникам, и отличаются тем, что действительно, вот я согласна с теми пунктами, которые вы проговорили, в какой-то мере это относится и к интеллектуалам. Они говорят современным языком, они реагируют на проблемы современности, и они концентрируются вокруг, ну, скажем, медиаресурсов, да, каких-то, то есть у них есть публичные площадки. Ну, вот я бы обрисовала ситуацию так, у меня есть из этого какие-то выводы, но я бы не хотела, наверное, узурпировать время, я предлагаю просто отреагировать, похожую ли картину я обрисовала, да, и что из этого следует. Может быть, так, да? Добра. Дзякую, гэта была Вольга Раманава. Так у нас. Калі ласка, хто хацеў бы сваё? Уладзімір Мацкевіч. Ну, мне цяжка зараз сказаць штосьці ў гэтай кароткай дыскусіі, бо я досыць шмат, напэўна, можа, і зашмат напісаў на гэтую тэму, арганізоўваў некалькі канферэнцыяў, прысвечаных тэме самавызначэння беларускага інтэлектуала. І тут немагчыма не пагадзіцца з тым, што працытаваў Лявон зараз. І я падхапіў бы тое, што казала Вольга, бо сапраўды інтэлектуалы як сацыяльная з'ява, не разумныя людзі там, ці ж, як часта гэта так, наўпрост прафаніруецца, да? А як сацыяльная група, малая сацыяльная група з'явілася сапраўды напрыканцы 80-х, на пачатку 90-х гадоў, і вылучылася гэтая група сацыяльнай інтэлігенцыі. І вось мне падаецца вельмі істотным падзяленне інтэлігенцыі і інтэлектуалаў, бо гэта досыць розныя з'явы. Інтэлігенцыя, якая ну, вельмі, вельмі цесна звязаная з рускай культурай, і першапачаткова слова само з'явілася ў рускай культуры, і нават вядомы аўтар, пісьменнік Бабарыкін, які ў 1860 годзе назваў некую таксама сацыяльную групу ў Расіі інтэлігенцыяй. Інтэлігенцыя — гэта было вызначэнне для разначынцаў так званых, якія нібыта займаліся інтэлектуальнай працай, але ж інтэлектуальная праца, інтэлектуальнай працай займаюцца вельмі шмат якія якія людзі. Гэта і врачи, і палітыкі, і святары, і хто заўгодна можа быць займацца інтэлектуальнай працаю. А вось інтэлігенцыя — гэта менавіта сацыяльны слой, які хварэе за народ. І, ведаеце, вось, і адметнасцю інтэлігенцыі з'яўляюцца, на мой погляд, два чыннікі такіх. Першае — гэта людзі з пэўнай культуры, якія маюць адукацыю іншай культуры. То бок гэта еўрапейцы у нееўрапейскім культурным асяроддзі. І вось гэта самая галоўная адметнасць была рускай інтэлігенцыі, і там, дзе інтэлігенцыя з'яўляецца, там яна заўважная як сацыяльная група, гэта менавіта так. У Камбоджы людзі з еўрапейскай, там, ну, сарбонскай адукацыяй, інтэлігенцыі, вось яны сталіся красными кхмерамі і выразалі свой народ. Другі чыннік якраз звязаны з тым, як інтэлігенцыя ставіцца да народу. Інтэлігенцыя заўсёды адрознівае сябе ад народу. Вось ёсць народ, а вось ёсць мы. І яна заўсёды кажа пра народ у это ён. А вось мы — гэта нешта іншае. Вось у інтэлектуалаў няма ні першай, ні другой рысы. Інтэлектуалы — гэта тыя, якія маюць адпаведную аднолькавую гамагенную культурную адукацыю са сваім асяроддзем. Раз, а па-другое, яны ніколі не вылучаюць сябе з народу. І таму вось Эміль Заля, да якога прычапілася вось гэтая назва інтэлектуал, ён выступаў не імя там нейкага там, нейкай сацыяльнай групы, якая казала пра французскі народ. Ён казаў: мы нешта не тое робім, мы, французы, займаемся чымсьці не тым. І ён пайшоў насуперак французам. І з гэтай нагоды паўстала сама назва інтэлектуалы, бо назва інтэлектуалу упершыню з'явілася ў выразе «здрада інтэлектуалу». Усе французы хацелі асудзіць Дрейфуса, нібыта хацелі, да? Так падавалі сродкі масавай інфармацыі і афіцыйны дыскурс. А вось шэраг вядомых людзей, сярод якіх там не толькі Заля, там вельмі вядомы там Жуль Верн, напрыклад, які спачатку таксама схіляўся да вось гэтай афіцыйнай версіі, а потым перайшоў на бок вось гэтых людзей. Там дзесьці некалькі дзесяткаў гэтых людзей, вельмі вядомых і аўтарытэтных во Францыі, яны сказалі: французы, мы ідзем не туды, мы робім не тое, мы асуджаем чалавека за тое, што ён не рабіў, прыпісваючы яму віну па нацыянальнаму ці там расаваму расавай адметнасці. І вось гэты заклік інтэлектуалу: мы робім нешта не тое. Мы не хтосьці там, улады, народ там ці яшчэ там злодзеі нейкі, мы. І вось тыя людзі, якія дасягнулі пэўнага аўтарытэту у самых розных галінах. Это можа быць там нобелеўскі лаўрэат Сахараў, які там рабіў тэрмаядерную бомбу там ці народную, ці хтосьці яшчэ там, это можа быць інжынер, врач, пісьменнік, мастак, які сапраўды пачынае выказвацца ад імя мы і крытычна і рэфлексіўна. Мы нешта не тое робім. Пакуль усё ідзе ў парадку, інтэлектуал маўчыць. А як толькі штосьці недарэчнае адбываецца у нас, сярод нас, тут паўстае нейкі чалавек, да якога прыслухоўваюцца больш за іншых, і кажа тое, што ўсім, ну, ці большасці не падабаецца. Дзякуй. Ну, гэта якраз тая класічная дэфініцыя інтэлектуала, да якой паважаны Владзімир звярнуўся. Вось, а вот пасля 80-х гадоў загаварылі, Бурдзьё сказаў, што цяпер час калектыўнага інтэлектуала, Фуко сказаў, што цяпер час спецыфічнага інтэлектуала. Вот у чым спецыфічнасць сённяшніх інтэлектуалаў, вот так мы не дайшлі да этой тэмы. Я хацеў, каб мы пра гэта пагаварылі. Я, уважаемые дамы и господа, опасаюсь, что я как раз не интеллектуал, соответственно, что сказал Владимир. Но я попытаюсь сказать несколько слов, тем не менее, об этом. Для меня, например, вопрос, является ли интеллектуалом профессор Жак Рансьер. Да? То есть, с одной стороны, профессор, я тоже, к сожалению, вузовский профессор, то есть бюджетник. бюджетник. Ну, к счастью, нескольких университетов, поэтому, может, это как-то оправдывает ситуацию. Но мне кажется, что Жак Рансьер, несмотря на то, что тоже бюджетник, но все-таки интеллектуал. Для меня слово «интеллектуал» больше ассоциируется с другим контекстом, хотя я с Владимиром совершенно солидарен, несколько с другим контекстом. Например, в последние десятилетия XIX века как раз возникла вот эта диссоциация, потому что для XVIII века, ну, например, энциклопедисты, Дидро и так далее, они вроде бы люди ученые, интеллектуалы, все это в каком-то смысле в одном лице. Вот в последние десятилетия XIX века возник более своеобразный контекст. Например, Джон Рассел, который пишет The Stones of Venice, да, он, конечно, не профессор. И, конечно, он фигура свободная, в каком-то смысле конфронтационная. Конечно, он интеллектуал, например, да. С другой стороны, там Сомерсет, который пишет History of British Architecture, или там Холмс, который пишет четыре тома «Орнамент», он университетский профессор. Ну, не совсем профессор, но тем не менее такой вот фундаменталистский подход. И, конечно, эта фигура менее свободная. Вот мне кажется, ну, то же самое во французской ситуации. Во французской ситуации даже ярче, да. Например, те, кто пишут в La Revue Blanche или в L'Art Libre, да, без сомнения интеллектуалы. Это очень свободная, очень индивидуальная, обычно опасная позиция, да, общественно опасная позиция. Это очень яркий, чисто, ну что ли, такой феноменологический жест, потому что это жест радикального продумывания, да. А, например, те, кто пишут большие книжки, ну и так далее, вот, например, там, «Histoire de l'art gothique» или что-то в этом духе, это похоже больше профессора. Вот в этом плане, например, оппозицию интеллектуал-профессора я бы мог прочертить, но все-таки очень много интеллектуалов, которые профессора заодно. Жак Рансьер, тот же Пьер Бурдье, да, но, к сожалению, Пьер Бурдье тоже был профессором и так далее. Мне кажется, что сегодня позиция интеллектуала, надо сказать прямо, завершает свою историю. И завершает свою историю отнюдь не по политическим причинам, а по причинам медиального пространства. А сегодня интеллектуальные, сложные, требующие напряжения дискурсы не нужны. Это я прекрасно видел, когда вот слушал некоторые лекции того же профессора Жака Рансьера. Но не нужны такие сложные дискурсы. Да? Профессор, слава богу, динамичный, несмотря на солидный возраст. Он способен к перестраиванию, способен к вкомпоновке в такой СМС-контекст, но все равно темы и проблемы, которые он обозначает, невозможно сегодня излагать. Вот сегодня, наверное, происходит то, что является концом интеллектуальной истории, по крайней мере, в каких-то регионах наверняка, когда происходит сжатие этого поля интеллектуализма, когда интеллектуалы становятся, в общем-то, внеобщественными фигурами в каком-то смысле. Ну, и я опасаюсь, что эта тенденция есть. Другое дело, что многие интеллектуалы сегодня замечательно вошли в медиальное пространство. Ну, например, Григорий Левзин, да, выдающийся российский интеллектуал, философ, теоретик искусства и прочее, прочее, критик. Но я вижу по эволюции Григория Исааковича, что последние 30 лет его дискурс непрерывно медиализируется. Его замечательные темы, которые были, например, 20 лет назад, довольно сложные, довольно развернутые, скукоживаются. Да? Вот нельзя ли сказать, что под влиянием новой медиальной культуры, которая в последние лет 20, в общем-то, и сложилась, приходит завершение вот этой замечательной эпохи. Дзякуй. Узнікла паняцце такое «медыйныя інтэлектуалы», но ў літаратуры існуе. Вось, скажем, любы француз знае такога Бернара Леві, і ці любы немец знае Петера Слотердайка, і, да, які удзельнічае якраз у медыйных дыскусіях. І праблема, мы ж павінны перайсці да літаратуры, да нашай асноўнай тэмы. Праблема, калі поле інтэлектуалаў сапраўды звужваецца, а это не толькі вельмі паважаны наш удзельнік дыскусіі. спадар Ігар сказаў, то інтэлектуальную літаратуру не будзе каму чытаць і ствараць. Чытаць не будзе, тады і ствараць не будзе. Калі мы увойдзем в гэты тэмп жыцця, вот, можа быць, уже і нашы літаратары падключацца под такую. Нет, мы і просто задаем пытанне, ці сапраўды, ці інтэлектуал просто трансфармуецца ў нешта іншае, ці ён просто знікае, як клас. Да? Значит, вот что я хотел высветлить. Клас хочет. Ірына Лубянец. Я не ведаю, наколькі інтэлектуал равно вот это хтосьці з медыйнай прасторы. Мяне вельмі ў гэтым моцна сумняюся. Сапраўды, у медыйнай прасторы ёсць свае законы, як бы, у інтэлектуала ёсць свае нейкія парадыгмы, і яны могуць супадаць, могуць не супадаць. Вот я сёння казала на пачатку, што інтэлектуалы пачынаюцца як такія, увогуле інтэлектуальнае мысленне, дзейнасць пачынаюцца ў 16 стагоддзі, але, безумоўна, гэта ўсё па-рознаму ў кожным часе, але ёсць, відаць, паняцце інтэлектуала, якое не залежыць ад сацыяльных умоў. То есть вот, калі чалавек не можа не быць інтэлектуалам. І калі ён будзе інтэлектуалам, нават калі ў яго не будзе пляцоўкі да выказвання вот, сваіх нейкіх пазіцый. І гэта вот, ну, вот, з таго, што было сказана, гэта, безумоўна, вот, само сабой зразумелыя рэчы, якія вот, уласцівасць інтэлектуала, тое, што адрознівае інтэлектуала ад эрудыта там, ці ад бюджэтнага прафесара, бо ён можа быць, можа, інтэлектуал можа быць эрудытам, можа не быць, можа быць прафесарам, можа не быць. І ён можа быць вбудаваны ў нейкі сацыяльную групу, можа не быць убудаваны ў яе, таму што это сапраўды такая ты хутчэй скразная з'ява, і у якой свае законы, у якой сваё існаванне, у якой найперш вот, разам з крытычным мысленнем як такім і рэфлексійным разуменне, рэфлексійным стаўленнем да таго, што адбываецца, да таго, што да, скажем так, з рэфлексійным стаўленнем і да грамадства, і да сусвету, і да падзеяў, і да гісторыі, але пры гэтым гэта яшчэ, відаць, і канцэптуальнасць мыслення, гэта некая цельнасць светабачання, это некая цельная, ясная карціна свету, дзе все, вот, все неяк вось укладаецца, там некае сістэматызаванне усяго. І вот это калі Лявон на пачатку казаў, ці тое, што цяжка напісана, ці тое, што напісана інтэлектуалам. Тое, што цяжка напісана, это одна рэч. Тое, што напісана інтэлектуалам, это вельмі часта рэакцыя чалавека, ці тое, што гаворыцца інтэлектуалам, вельмі часта рэакцыя слухача ці чытача такая, што я заўсёды гэта ведаў, толькі не мог сфармуляваць. То, што сапраўды гэта вось вот, вот раз'ясненне, высвятленне, ну, у тым ліку, а фармулюе таму, што бачыць. І гэта зноў-такі не той, не той, хто шмат ведае, хаця гэта таксама важны вельмі фактар, але той, хто шмат бачыць, так? Той, хто шмат бачыць, то можа это все звязаць у нешта цельнае і сапраўды вот, выкласці, паказаць, прад'явіць свету, вот, як яно працуе, вот, як яно працуе, ці зноў-такі ці ў соцыуме, што адбываецца, ці вот, у сусвеце, што адбываецца, гэта там, дзе заўсёды паўстаюць нейкія скразныя кантэксты. І кантэксты, ну, вот, той, пра што Владимир казаў, это, конечно, нейкі вельмі вялікі агульны культурны інтэлектуальны кантэкст, які адрознівае, скажем, інтэлектуала ад там, філосафа-самотніка, які там сядзіць у лесе ў хібарцы і якому абсалютна ўсё роўна, што адбываецца ў свеце. То есть это будзе як бы не інтэлектуал. Інтэлектуал — это все ж таки улучшенасць у культурнае поле, это тое, што абавязкова абазнанасць у тым, што адбываецца ў культурным поле, але не просто абазнанасць, таму што абазнаным можна быць па-рознаму, але гэта вот, все з'явы культурнага поля зноў-такі могуць быць вот, звязаныя, злучаныя ў некае яснае вельмі разуменне. Вот, і таму в гэтым сэнсе, вот, скажем, дзе інтэлектуал працуе, ці як ён звязаны з медыйнай прасторай, гэта абсалютна другаснае пытанне. Можа быць там вось, напрыклад, Валянцін Акудовіч у беларускай прасторы, які працаваў доўгі час загадчыкам складу турыстычнага абсталявання. І і пісаў свае тэксты, якія якраз вот закладалі падмуркі таксама таму, што мы разумеем інтэлектуальная літаратура, ці Ігар Бабкоў, які таксама паспеў папрацаваць з «Вартаўніком», і дзе ён толькі не працаваў, так? І незалежна ад таго, якія ёсць магчымасці для выказвання сваіх думак. Тым больш, што калі мы гаворым пра Беларусь, у Беларусі заўсёды магчымасці для выказвання сваіх думак вельмі абмежаваныя. Іх трэба проста вот сабе ствараць, прагрызаць, калі ёсць воля да гэтага, калі ёсць велізарная энергія. Калі яе няма, то інтэлектуал все роўна не перастане быць інтэлектуалам, нават калі пляцоўкі да вот гэтага выказвання свайго бачання свету, сваёй рэфлексіі, калі яны вельмі вузкія. Дзякуй. Ну, для нашай беларускай сітуацыі, можа быць, такое азначэнне бы яшчэ падышло, што інтэлектуал – это праціўнік ідэолага, ці супрацьлегласць ідэолагу. Вот дакідаю такі яшчэ гарячы камень в эту дыскусію, і можна сюды вставляць уже нейкія літаратурныя нашы аспекты, пра якія мы гаварылі. Калі ласка, хто яшчэ хацеў выказацца на па-першае час? Калі ласка. Калі ласка. Наконт интеллектуала. Ну, ведаеце, мне здаецца, што это ўвогуле понятие такое уже very, very old fashion. То есть, як бы, такое састарэлае, якое, в принципе, засталося в 20 стагоддзі. То есть, ну, 19-20 стагоддзя. Ведаеце, зараз просто заўсёды як бы все равно, як бы не зужаўся кола там поле інтэлектуала, все равно застанецца заўсёды в любые часы і народы як бы чалавек, які творыць новыя сэнсы і новыя ідэі. І вось, в принципе, сутнасць інтэлектуалізма так этого і зводится, по сутнасці, то есть стварэнне новых сэнсаў і ідэй. І такой чалавек заўсёды будзе, просто называться он будзе по-іншаму. Мне просто асабіста это слово, ну, не надта неяк вось, ёсць нейкія да яго мне прэтэнзіі. Па-першае, оно вельмі такое снобистское, то есть, калі я інтэлектуал, то значит, я умный, а все остальные, ну, адпаведна. Ось, ну, і раней такого клише было, зараз у меня такое адчуванне, что вот это слово просто, ну, уже настолько состарело, что просто его треба, может быть, списать и назвать эту з'яву по-іншому. А з'ява по-іншому застанецца. Бо я, наприклад, зараз ось приїхав з Варшави там з ксёнжкі, значит, ярмарка кніжная варшаўская, і подхожу, значит, там выдавецтва, якое выпускалі інтэлектуальную літаратуру, вельмі вядомае. 3 гады я быў там же на таргах ксёнжкі в Варшаве, падыходзіць, размаўляў з рэдактарам этого выдавецтва. І чалавек, яна так плакалася, што ой, так всё кепска, рынок падае, та ніхто не чытае, неяк, як бы всё ідзе як бы вот на дно. Приезжаю в гэтым годзе, то же самое выдавецтва, стенд у 3 разы больше, кніжак выдаюць у 5 разоў больше на год, і всё нормально, і тым не менш, як бы, працэс ідзе, то есть, як бы яго, як бы, па ім не сумавалі, не плакалі, тым не менш працэс ідзе, інтэлектуал нікуды не дзяваецца, просто, ну, называецца па-іншаму. Ось, што тычыцца, просто это іншая эпоха, ось, і ўвогуле эпоха медыяў і інтэлектуал, то есть інтэлектуал это чалавек, які застаўся ў кніжнай культуры, чалавек, як бы, ось, друкаванага тэкста. То есть гэта эпоха друкаванага тэкста, она як бы не сышла, яна застаецца, і дзякуй Богу, як бы не застанецца. Але тым не менш, ось уже, ну, і медыяльная эпоха, яна патрабуе іншай, як бы, і, то есть, эту фігуру в іншым фармаце, яна будзе по-іншаму называцца. То есть, тому що ідеальне мислення, воно якби кліпове. Воно, ну, як можна там в якім твіце інтэлектуал можа распавесці нешта о там універсуме. То есть, это все равно будзе уже і іншы кантэнт, іншая як бы форма і іншая назва таго ж самой, той же самой з'явы. То есть, а вось що я хотів сказати, що давайте, вот, мне вельмі падабалася, як прапанова размаўляць, паразважаць над лёсам беларускага інтэлектуала. Вось гэта і беларускай інтэлектуальнай культуры. Вось гэта, мне здаецца, такая тэма сур'ёзная, паважная. Дзякуй. Ну, тады, можа быць, яшчэ адно дакіну слова, і мы набліжаемся да інтэлектуальнай літаратуры. Такі блок пытанняў. Інтэлектуал – это хто? Майстар слова або просто чалавек, які не можа, не здольны, не ў стане перастаць думаць? Ён зберагальнік ведаў ці упарадкавальнік або менеджер па выкарыстанні ведаў? Або і то, і другое, і трэцяе. А можа, яшчэ нешта. Стваральнік. І апошняе, што я падкідваю сюды, значыць, вот ці можа сёння інтэлектуал, інтэлектуал-пісьменнік, калі ласка, прэтэндаваць на тое, каб стаць сумленнем нацыі? Вот гэты блок пытанняў яшчэ дакідаю. Калі ласка, Уладзімір, яшчэ раз бяром. Ведаеце, вось тут і Артур, і Ірына зачапілі вельмі істотную рэч, што у розныя часы вось гэтая функцыя, она называлася по-рознаму. Ну, напрыклад, там у старажытнай Грэцыі былі сафісты або мудрецы. Але ж, ведаеце, мудрецы вось па гэтай басні пра рэйтынг, калі зваліўся там треножник Аполлоновый, да, мудрейшаму, і кожны з мудрецоў, якому ён быў прапанаваны, адмаўляўся ад яго на карысць кагосьці іншага. У гэтым сэнсе вось я б не баяўся слова «інтэлектуал», як Артур гэта робіць, бо інтэлектуалам стварае асяроддзе, як караля робіць світа, так і інтэлектуала стварае асяроддзе. Вот скажем, ёсць такі выдатны, выбітны не толькі на беларускай, у беларускай прасторы паэт Алесь Разанаў. Чалавек, які не лезе ў медыйную прастору, які не вельмі любіць там публічныя розныя імпрэзы і так далей, але ж яго узгадваюць, яго цытуюць, на яго спасылаюцца іншыя. І вось інтэлектуал Алесь Разанаў, майстар інтэлектуальнай літаратуры, інтэлектуальнай паэзіі. Яго уключаюць там у двойчы, два разы у анталогію беларускага мыслення, там і так далей. Яго стварае асяроддзе, кантэкст, нехта павінен гэтым клапаціцца. Акудовіч. Акудовіч выбітны чалавек, але ж не сам стаўся інтэлектуалам. Я ведаю дакладна шэраг людзей, якія прыклалі шмат намаганняў, каб вывесці Акудовіча ў прастору, медыйную, не медыйную, у вядомасць, зрабіць яго фігуру. Нават Пётр Садоўскі, які там у «Дзеяслове», там дзесьці яшчэ шмат крытыкі, нават там, это нават не крытыка, нешта больш, чым крытыка, да, на Акудовіча абрунуў. Ён таксама спрыяў таму, што постаць Акудовіча, яго меркаванне, тыя сэнсы, якія ён стварае, становяцца здабыткам культуры. Васіль Быкаў, скажем, і Алесь Адамовіч, якія выказваліся па самому шырокаму колу праблемаў у свой час, сталіся з пісьменнікаў выбітнымі інтэлектуаламі. Але ж Васіль Быкаў не заўсёды быў такім. Ну, калі пра Алеся Адамовіча можна лічыць, што ён выбудоўваў сваю кар'еру, лінію такім чынам, што ён заўсёды быў нібыта інтэлектуалам. А вось Васіль Быкаў быў проста пісьменнікам, выбітным пісьменнікам, выдатным пісьменнікам і маўчаў. Па шэрагу пытанняў маўчаў. І нават маўчаў тады, калі яго подпіс ці яго імя ўключалі ў не вельмі прывабныя лісты з пісьменніцкімі подпісамі. Але ж потым ён загаварыў. І як толькі ён загаварыў, з пісьменніка, гэта не адмаўляе таго, што ён застаўся пісьменнікам, а з пісьменніка ён зрабіўся інтэлектуалам. Святлана Алексіевіч, самы выбітны, вядомы беларускі інтэлектуал, створаны як інтэлектуал не беларускімі намаганнямі. Зноў жа, ёсць інстытуцыі, людзі і так далей, якія зрабілі з яе інтэлектуала. Яна часта кажа такія, ці стварае, ці выказвае такія сэнсы, якія шмат каму не падабаюцца, раздражняюць там і так далей. Але ж з імі немагчыма не лічыцца. Таму інтэлектуал ўсё ж такі это сацыяльная з'ява. Сацыяльная, і там робіцца ну, без асобы інтэлектуала, напэўна, яе зрабіць немагчыма, абы ж чаго это не зробіш. Але ж робіцца это намаганнямі зусім іншых людзей. Дзякуй. Калі ласка, тады мы будзем рухацца да другога пытання, другой паловы нашай, тым больш часу у нас не шмат засталося, 20 хвілін. Таму просім так загадзя фармуляваць ідэі. Ну, інтэлектуальная, неінтэлектуальная літаратура. Вычытаў такое выказванне: сучасныя амерыканскія пісьменнікі, такі Феодор Роберт Піл, які адначасова і блогер, это цяпер спалучаецца, піша пад псеўданімам Vox Day. Я І ён интеллектуалы могут сочить часам у вас на Спакойней. Ай, Думаеце, я не туды глянуў. Камфортна. Гадзіна і 20. Цудоўна. А я ўжо спужаўся. Выдатна. Зрэшты, першая тэма не закончана. Калі ў каго будуць наўздагон нешта Можно яшчэ тогда узнікнуць. мне Можно, конечно, позволите, конечно. да? Давайте, давайте. Раз я начала, ну, я могу подытожить тогда первый блок, если опять не появится каких-то идей. Мне кажется, ну вот я хотела бы отреагировать на то, что говорил Артур, во-первых, да, о том, что понятие интеллектуала сегодня не актуально. Ну вот для этого, мне кажется, опять нужно вернуться к такой более нейтральной культурологической логике. И мне кажется, действительно, когда проходил процесс вот этого размежевания на интеллектуалов, которые пытались оттолкнуться от интеллигенции с ее кругом ценностей, с ее лексикой, да, я просто бы сказала, что если зайдет речь, я скажу все-таки о том, что можно было бы назвать последними проектами советской интеллигенции именно как социального, да, круга. Наверное, об этом поговорить важно. Если говорить о советской интеллигенции без национальных, да, каких-то делений, потому что у советской, то есть, простите, белорусской советской национальной интеллигенции был свой проект. Да? Ну вот если говорить о таком проекте, который объединял всю советскую интеллигенцию в целом, то я бы назвала этот проект «Покаяние». Да? «Покаяние» — это фильм известный, который Тенгиза Буладзе, да, который был снят с полки, стал знаменем перестройки, но еще до того очень многие интеллигенты призывали там, со страниц газет, со страниц журналов, ну, именно в период перестройки, да, призывали к признанию вины за прошлое. Да? И, как всегда, вот как раз по традиции интеллигенции, вот то, о чем Владимир говорил, да, они отвечали за весь народ. Да? Они считали, что это их миссия от имени народа сказать, что да, мы несем ответственность за это прошлое. И очень интересно читать, там, например, критику на перестроечные фильмы, да, да, вот эти неформалы, которые появляются на экране, они ужасные, они пугают, но критики, интеллигенты там пишут, не знаю, на страницах экрана, так это ведь мы их такими сделали, это мы создали мир лживых двуличных взрослых, да, то есть это была такая попытка покаяния и саморефлексии. И тогда же очень важным для интеллигенции словом было понятие духовности, да, но это, оно понималось не религиозно, а вслед за Лихачевым, который тоже был в каком-то смысле таким лидером, да, как сегодня сказали, лидером мнений, тогда говорили духовный лидер. И тоже, и как бы советская интеллигенция, заметьте, тоже пыталась оттолкнуться, да, от такой советской культуры официальной. Да. Ну вот грянули 90-е, грянул поток литературы, проект интеллигенции так и не был реализован и размылся вместе с самой советской интеллигенцией. Да? То есть она тоже стала разобщенной, и вот тогда из нее стали выделяться интеллектуалы, да, как некий круг. И интеллектуалов действительно был общий круг чтения и общий дискурс, то есть их можно было объединить. И они, да, они были западниками скорее, и они говорили таким прозападным языком, да, и такой там лексикой деконструктивизма, постмодернизма, и проекты, соответственно, вот даже Артура Клинова были абсолютно постмодернистскими, в том числе и вот журнал «Партизан» по стилистике. Почему я так это подробно об этом говорю? Не знаю, насколько это интересно. Я об этом говорю для того, чтобы показать, что сегодня мы находимся в совершенно другой ситуации. Да? Уже нет такого общего дискурса, который объединял бы людей, которые занимаются интеллектуальным письмом, осторожно скажем так. Да? И это мы можем как раз почувствовать на собственном опыте, применив опять ситуацию к Беларуси, потому что мне кажется, что здесь можно заострить проблему и хорошо поговорить. В общем, мысль такая, смотрите, я согласна с тем, что интеллектуал – это человек, который рефлексирует на современные вызовы, современные проблемы. Да? И все-таки важно, что он рефлексирует не академическим языком где-то там в академических кругах, все-таки публично. Да? То есть это такая фигура именно публичная. Ну, это вот классические, собственно, определения, да? Тут не надо ничего придумывать. Фокус в чем? Что у нас на данный момент, как вообще во многих постсоветских, да, постсоциалистических, да, там, культурах, у нас очень разное понимание современности. Вот мы интеллектуально, там, пишущие, люди, пишущие, не знаю, интеллектуально-рефлексивные тексты, очень по-разному понимаем, что такое современность и что такое, соответственно, проблемы. Да? И теперь посмотрите, если говорить о вот, группе людей, там, думающих, пишущих, обсуждающих что-то в публичном поле, то можно заметить, что мы существуем по принципу таких клубов, как бы, да? Нас объединяют, ну, мы все знакомые, мы можем вот так встретиться, поговорить, но при этом у нас разные концепты современности и, соответственно, разные языки. Вот этого стержня, да, и, собственно, общей миссии, которая была у интеллектуалов, еще раз, постсоветских, да, там, 90-х, у нас нет. Более того, это то, почему фигура интеллектуала, слово интеллектуал уже не актуально. Между нами больше различий, чем сходств, да, на самом деле. Ну, мне так кажется. Ну, я сейчас предельно заостряю, потому что мне все хочется, ну, дискуссии, да, чтобы мы так разговаривали, что ли, о себе. Вот. Ну, и давайте тогда я сделаю переход к литературе, потому что, ну, если кто-то захочет отреагировать, это очень краткий тезис, такой же предельно заостренный, да, то есть я сознательно, я вот подготовила там ряд тезисов каких-то. Ситуация усложняется тем, что сегодня исчезло классическое деление, классическое для 20 века, на элитарную массовую культуру. Да? То есть мы, как многие из вас говорили, очень ну, значимые и культурно глубокие вещи, но говорили их в понятиях как раз 20 века, да, то есть когда есть некие элитарные там, фигуры, которые держат на себе вот целый ряд смыслов. Мы сегодня живем в другой ситуации, да? То есть эти сферы элитарного и массового давно перемешаны, да? Они перемешаны, ну, интернетом, до того, там, тем же постмодернизмом, но это все как бы не принципиально, да? Отсюда, ну, вот вывод, да, на котором я остановлюсь, и если нужно будет, потом продолжу. Вывод заключается в том, что сегодня появляются новые форматы интеллектуальной работы. Да? Вот как раз это вывод прямой из... И именно поэтому очень часто вот фигура интеллектуала там в каком-то предыдущем понимании, человек, который там читает сложные книги и пишет сложные книги, она тоже, ну, кажется устаревшей. Не значит, что ее не должно быть или их нет, да? Ну, это я просто проговариваю какие-то общие культурологические такие, да, смыслы. Вот. Ну, вот такие тезисы. Так, а вот новые форматы. Надо проговорить, да? Да. А может быть, вот люди, которые, собственно... Нет, сейчас есть, это я скучался, сейчас у нас много. Ага, окей. Какие новые форматы? Окей, сейчас будут провокации, может быть, а может быть, со мной согласитесь. Это тоже. Ага. Новые форматы, ну, давайте так, новые форматы интеллектуальной деятельности. Ну, это все, ну, в каком-то смысле импровизация, потому что я села думать сегодня, потому что я действительно заметила за собой, что давно уже не думаю вот этими понятиями интеллектуала, да. А советская интеллигенция я занимаюсь, потому что я занимаюсь советской культурой, то есть для меня это как куда более нагруженное слово. Интеллектуал стало пустотным в каком-то смысле. Но при этом, ну, интеллектуальная деятельность никто не отменял. Смотрите, я эти новые форматы произвожу из вот этой ситуации слитости массовой культуры и элитарной. Да? И сейчас я буду говорить скорее о сетевых форматах, да, в первую очередь. Ну, во-первых, я бы назвала интеллектуальной деятельностью, да, рефлексивной деятельностью, такую деятельность по популяризации образования, да, и на мой взгляд, Арзамас — это проект, который делают интеллектуалы, да, ну, например, если вы знаете, да, это образовательный проект, где в достаточно игровой форме поднимаются достаточно интересные темы, да, то есть там она, с одной стороны, игровая, с другой стороны, она подстроена под Интернет, ну, принципы восприятия, да, там, интернет-информации, то есть там, если это лекция, она не может быть очень большой. Часовые лекции в интернете, в общем, практически уже ушли, да, в прошлое. Вот. То есть это сделано зрелищно, это сделано интересно, но смысл никто не отменял. Да? То есть поэтому любая популяризация образования или попытка говорить о проблемах современности, но, может быть, не там академическим, профессиональным языком, делая там узкоспециальное актуальным для остальных или интересным, на мой взгляд, это вот тот самый один из новых форматов интеллектуальной деятельности. Второй тренд, который существует, ну, на самом деле, он как раз существует еще раньше, чем вот такого рода образовательные проекты. Ну и вообще вот эта новая идея, что у интеллектуалов есть новая миссия, да, это, вот, собственно, образование, и, соответственно, если есть миссия, есть и то, от чего мы пытаемся оттолкнуться, да, то есть есть общий враг, это вот советские тенденции в гособразовании, да, то есть, ну, то, что вы сказали, там, идеолог, да, или там устаревшие формы образования, там, иерархия какая-то, то есть оппозиция здесь тоже есть. Есть еще такой тренд, он появился чуть раньше, это использование языка массовой культуры для объяснения каких-то сложных понятий. Ну, например, не знаю, есть серия книг, это, кстати, западный тренд, там «Матрица как философия», да, наверное, ну, многие, да, видели. То есть их уже сейчас очень много. Кстати, первая книга, которая когда-то меня поразила, это был 90-е тоже книга Вадима Руднева «Винни-Пух и все-все-все» или «Философия обыденного языка». Да? То есть на самом деле книга, которая сделала там Витгенштейна, ну, вот, объяснила через Винни-Пуха. Вот. Я бы не отказывалась еще от таких. Мы, конечно, говорим о литературе, да, о письме, но мы можем говорить там и о визуальных каких-то проектах, да, там, так называемый умный жанр в кино, но это ближе к тому, чем я занимаюсь, я поэтому долго могу об этом говорить, да, но посмотрите, в какую область там сегодня передвинулись сериалы, да, то есть я, например, смотрела сериал «Мост», это как раз тот самый умный жанр, потому что, с одной стороны, по форме это детектив-триллер, по содержанию там поднимаются вполне себе провокационные, острые проблемы, ну, там, шведского датского общества, да, и про там мультикультурализм, и про капитализм, все там есть. Грубо говоря, здесь просто нужно дополнить эту ситуацию интеллектуальным преподавателем там, или интеллектуалом-критиком, который эти смыслы вытащит, да, и вот они проявлены, да, вполне себе. Ну, вот сегодня в каком-то... Понятно, что классические форматы, еще раз, никто не отменял. Существуют там журналы, да, которые в сети делают сетевой вариант, и вы можете читать прекрасные там статьи. Но вот я говорю именно о новых форматах, которые, вот, на мой взгляд, не противоречат званию интеллектуала. Дзякую. Я думаю, што ў нас дадалося яшчэ вот, ну, для меркавання, так сказать, тэмы гэтай і наступнай часткі нашай. Калі ласка, можа, хто хацеў зрэагаваць? Да, калі ласка. То есть, глядзіце, Гольга тыповы інтэлігент з небеларускай адукацыяй, па-за беларускім кантэкстам. Усё, што яна назвала, усё, пра што яна гаворыць, не тычыцца сітуацыі тут і зараз. Інтэлектуал, ну, па-першае, я не буду спрачацца ўжо пра тое, што мы не згодны былі з інтэлігенцыяй, інтэлектуаламі, я трохі іншыя, нават наадварот рэчы казаў. Ну, але ж у нашай беларускай сітуацыі яшчэ і не прынята слухаць адзін аднаго, а выказваць толькі меркаванне. Добра. Дзякуй. Дзякуй, конечно. Ольга пачула. Калі наўпрост, то, конечно, я не бачу. Не, я не буду заниматься. заниматься сейчас самодефинициями. Я поговорю о особенностях национальной, да, ну, потому что на самом деле я занимаюсь советским белорусским кино, да, и как бы все-таки национальная проблематика для меня важна, уж не говоря о том, что я по гражданству ощущаю себя белорусской, это для меня важно, да. Именно поэтому я призываю говорить о Беларуси. Смотрите, вот когда я говорила о том, что у нас представления о современности очень разные, и я упоминала, что все-таки в 80-е годы существовал такой свой здесь проект, который продвигала как раз национальная, ну, советская интеллигенция, потом она стала национальной постсоветской интеллигенцией. Вот как раз этот проект, он продолжает существовать в каком-то смысле и до сейчас, и там есть специфическое понимание современности, на мой взгляд, устаревшее, да, то есть, на мой взгляд, о национальной культуре как раз можно смело говорить, в том числе и вот в этих новых там форматах, применяя ее к новой ситуации, да, то есть я тут, честно говоря, противоречия не вижу, да, что, по поводу, ну, я понимаю, что это такая тема. Давайте без канцэптуальнасці, а простымі побытовай мовай. Вот я стараюсь. Я Да, стараюсь. У вас нічога не атрымоўваецца. Очень просто скажу слово, можно? Ну подожди, да, давайте я договорю просто про совесть нации, тут оно. Давайте по порядку. Да? А потом вы скажете, да? Мгм. Давайте все-таки про совесть нации я скажу, да. Совесть нации – идея, которая появляется внутри именно такого, на мой взгляд, уже архаичного проекта, да, где опять интеллигенция национально отвечает за весь народ, видит его неким этнически-культурным единением, да, и предполагает, что этот народ можно описать, ну, некой там единой матрицей. Да. А вот в таком варианте, да, я не попадаю в. Хто гэта гаворыць? Аўтар вось таго, з чым вы спрачаецеся. Это хто? Придуманными концептами спрачацца. Добра, і мы спадзяёмся, што Вольга адкажа. Адкажа. Смотрите, мы сталкиваемся с такими, может быть, они не проговариваются, да, то есть я действительно достаю какие-то концепты, может, я делаю это сейчас достаточно заостренно и резко, да, но. Это академічна, да, і обтекаемо. Імя. «Наша Ніва». Няма у меня зараз тут цитат, так? Все проекты «Нашей Нивы», да, это вот классическое, такая достаточно архаическое представление о нации. Ну, пожалуйста. Зразумела, адказ атрымалі. Можна не згаджацца, но это канкрэтыка. Добра, яшчэ, калі ласка, хто хацеў узяцца? Да, калі ласка, толькі назавіцеся. Меня зовут Наталья Рус. Калі ласка. Я вообще пришла из кино, и Дайте тут литература из микрофон. кино. Поэтому, как только вы сказали про кино, ну, я так сразу так встрепенулась. Дело в том, что когда. Ольга, дайте можно микрофон. А может быть, я Толькі, так. толькі паколькі вы в межах 3 хвілін. 3 хвіліны. Хорошо, я очень, очень мало буду говорить. Я так представляю, что каждый интеллектуал, писатель, интеллектуал, он стварае некалькі пластоў інтэлектуальных вобразаў. Их может быть 8, может быть 10, 15, 20. І он адчувае, што павінен знайсцісь такі чытач, які ўскрые ўсе гэтыя пласты. Ну, толпа ўскрые только першы, ну, может, другі, может, трэці. А той, хто першы, скажет: «Какая дурацкая книга, я никогда ее читать не буду, это, извините меня, лайно». А вот тот, кто доберется до пятого, до шестого, и, может, до конца он не поднимет все эти пласты, вот он скажет: «Вот он интеллектуал, и я интеллектуальный читатель». Вот и все мои все слова. Спасибо. Дзякую. Дзякую. Добра, дзякую за рэпліку. Рэплікі можна ў межах 3 хвілін гаварыць. Калі ласка, хто яшчэ хацеў бы, калі ласка, спадар? Да, я, может быть, несколько слов добавлю. Вот здесь несколько раз прозвучало слово «современность». Вот мне кажется, здесь я отвечу отчасти Владимиру. Вот а с современностью сложно в белорусской ситуации. С современностью сложно. То есть мне кажется, что концепт, не знаю, чем его заменить, что очень трудно вот как-то нащупать концепт современности в белорусской ситуации, ну, скажем так, текущей, актуальной белорусской ситуации. Очень размытый концепт современности. Это, кстати, не только белорусская ситуация, да? Вот вы же помните, ну, относительно недавнее, да, эссе Джорджо Агамбена «Che contemporaneità», что такое современность. Да? Очень размытый концепт современности. Вот это один сюжет, но в Беларуси он чрезвычайно размытый. И я бы сюда добавил еще некоторый аспект все же архаики, как такой, наверное, формообразующий. Теперь по поводу интеллектуалов, интеллигенции, я, честно говоря, запутался, прошу прощения. Но мне кажется, что текущая ситуация, особенно в Беларуси, или в том числе в Беларуси, она связана с тем, что интеллектуал становится очень поливалентным. Вот поливалентность, мне кажется, то, что характеризует интеллектуала. Потому что для меня, ну, например, интеллектуал Игорь Бобков. Когда я его читаю, я вижу одновременно литературу, философию и еще что-то, еще что-то, еще что-то, да, с одной стороны. С другой стороны, я рискну сказать, что Игорь – это, да, сторож, наверное, когда-то был, не помню тогда, одновременно университетский профессор, тоже ничего страшного, сотрудник Института философии, тоже, в общем, не оскорбительный предикат и так далее. Но поливалентность, которая сохраняет, ну, некоторую центральную позицию, что ли, какую-то центральную монадность, потому что вот для меня, например, Игорь Бобков, я его здесь не вижу, поэтому я говорю как-то, наверное, так заочно. Да, Игорь Бобков за последние 20-25 лет очень изменился, радикально изменился. Вот если упоминалась ситуация позднесоветского интеллигента, он был позднесоветским интеллигентом, в студии Хайдеггера, да, во главе с Анатолием Алексеевичем Михайловым, да, это позднесоветский интеллигент. Сегодня Игорь Бобков, мне кажется, превратился в такую очень яркую, именно поливалентную фигуру. Между прочим, кое-что сохранил от этого позднесоветского состояния. Причем, мне кажется, даже лучшие вещи вот в его каком-то, ну, таком медлительном стиле, я имею в виду литературном. Да, поэтому, мне кажется, поливалентность и неопределенность некоторое это качество интеллектуала сегодня, не только в Беларуси, не только в Беларуси. Ну, мне приходится иногда трудиться с такой импозантной, очень юной леди Джулией Бейли, которая делала некоторые очень важные крупные выставки в Tate Modern, сейчас она больше работает в Соединенных Штатах. Она вполне писала очень импозантные академические статьи в Art History, например, или Burlington Magazine. Одновременно она вовсю выступала во всех медиа, которые только возможны. Ходила там в 100 каких-то юных, самых активных англичанок, да? И вовсю делала то, что называется проектами, причем такими радикальными проектами. Да? Все это соединялось в одном лице. Вот, мне кажется, вот эта поливалентность это качество интеллектуала сегодня. И у нас, и не у нас. А что такое современность, вот для меня это очень интересно, вот признаюсь. Ну, два удзельнікі нашай дыскусіі сфармулявалі гэтую праблему, но думаю, што калі мы зоймемся праблемай дэфініцыі сучаснасці, это трошкі выходзіць за межы нашага круглага стола, і думаю, што это трэба асобны круглы стол на эту тэму. Гэта трэба прагаворваць, безумоўна. Калі ласка, я вярнуся да сваёй цытаты, якую я так не зацытаваў, Вокса Дэя. Літаратура постмадэрну, цытата, літаратура постмадэрну гэта даслоўна мешаніна словаў. Яна кепская, яна не глыбокая, яна па-дзіцячаму наіўная, павярхоўная. У яе закладаецца тое, што яна можа лёгка злізвацца, каб прымусіць вас проста хоць нешта адчуць. Яна ў поўным сэнсе антыінтэлектуальная. Такі правакацыйны тэкст у яго ёсць, я там знайшоў. І вось цытату з яго. Вот это можа быць штуршок для нашай другой часткі дыскусіі. Што ж такое інтэлектуальная літаратура, хто яе чытач, патэнцыйны, у тым ліку, ці можна рынкавымі нейкімі катэгорыямі гаварыць пра тое, што она можа мець попыт, асабліва ў нашай беларускай сітуацыі. Калі ласка, калі ласка, Барыс Пятровіч. Доўга маўчаў. Так, гаворачы пра такую з'яву, як інтэлектуал сучаснай Беларусі, я Дужа баяўся, што не будуць названы нейкія імёны. Але імёны гэтыя прагучалі сёння. І дзякуй вялікі, што яны ёсць. І, як вы заўважылі, большасць, дарэчы, ніхто не аспрэчыў гэтыя імёны, калі называлі інтэлектуаламі пэўных літаратараў, найперш літаратараў, беларускіх літаратараў, якія працуюць у розных жанрах. Вы заўважылі таксама, тут і паэт, тут і нон-фікшн, тут і проза. І лічу, таксама ніхто не аспрэчвае такую з'яву на сёння, як інтэлектуальная літаратура. Хаця, калі паглядзець гісторыю літаратуры, то гэтая з'ява не так даўно з'явілася. І фактычна крытыкі яшчэ гэтую з'яву нейкім чынам не назвалі, не асацыявалі. Была размова пра інтэлектуальны раман. Здаецца, Томас Ман недзе ў 20-е гады назваў такую рэч, як інтэлектуальны раман, з'явіўся гэта ў гісторыі літаратуразнаўства. Потым была такая з'ява, названая як інтэлектуальная проза, і называліся імёны празаікаў, якіх можна назваць інтэлектуаламі. Ну, гэта, памятаеце, Джойс, Кафка, з расійскіх Булгакаў. Яшчэ, ну, адзінкі літаральна, іх можна пералічыць па пальцах. А сёння мы гаворым пра такую з'яву, як інтэлектуальная літаратура. І пакуль што не спрачаемся, ці ёсць гэтая з'ява. Але калі мы кажам слова «літаратура», то адпаведна у літаратуру ўваходзіць не толькі проза, якая ўжо неаспрэчна. І сюды ўваходзіць і паэзія, і эсеістыка, і нон-фікшн. І, уласна, проза таксама не толькі вялікія рэчы, не толькі раманы, якія неаспрэчна нібыта з'яўляюцца інтэлектуальнымі, але і малая проза таксама. І я тут пагаджаюся, што такая з'ява, як інтэлектуальная літаратура, ёсць, і яе трэба зафіксаваць, можа быць, і вось наша сённяшняя сустрэча этому ў пэўным сэнсе паспрыяе, таму што ёсць, я бачу, літаратурныя крытыкі, якія павінны звярнуць увагу на гэтую з'яву, і, можа быць, з'явяцца нейкія манаграфіі. Але калі мы кажам пра інтэлектуальную літаратуру, то што гэта такое? Скажем, ну, слова «інтэлектуальная», это значыць, тут я з вами не пагаджуся, не масавая. Всё. Калі не масавая, значит элітарная. Калі элітарная, то якая? У літаратуры вельмі цяжка пра гэта гаварыць, можа быць, прасцей гаварыць пра гэта паводле іншых відаў мастацтва, ну, скажем, выяўленчае мастацтва. Альбо кіно, альбо тэатр, альбо, ну што, да прыкладу, музыка. Што такое інтэлектуальная музыка? Ці ёсць такая з'ява? І што гэта такое? Ну, наколькі калі я чытаў пра гэта, недзе там, ці слухаў, то гэта хутчэй нагадвала нейкую какафонію, інтэлектуальная музыка. Што такое інтэлектуальнае выяўленчае мастацтва? Ну, вядома ж, гэта не нешта класічнае. Гэта хутчэй далей. Гэта, калі браць далей трошкі туды ў гісторыю, там гэта можа быць Гоя. Я не ведаю, вы можете потым са мной спрачацца. Але гэта нешта мадэрновае, так? У любым выпадку. Гэта не нешта класічнае. Пэўна, тое ж самае і ў літаратуры. І тут я пагаджаюся з спадарамі Ольгай, все-таки гэта хутчэй ніж з'ява, якая блізкая да постмадэрну і да мадэрну ўвогуле, як інтэлектуальная літаратура. І тут не выпадкова згадвалася поэтому імя Алеся Разанова, калі казаць пра сучасную беларускую літаратуру. Значыць, такая з'ява, як інтэлектуальная літаратура, ёсць, але наколькі яна запатрабаваная сёння і наколькі запатрабаваная ўласна беларуская літаратура? Бо калі пабудаваць зноў жа такі ж лагічны ланцужок, які от як я на пачатку, што інтэлектуальная літаратура гэта не масавая, беларуская літаратура, значыць, не масавая, адпаведна, беларуская літаратура элітарная ці інтэлектуальная? Спрачайцеся. Гэта вядома не так, але шляхам элементарнай логікі можна да гэтага прыйсці па сённяшнім часе. Зыходзячы з таго, што хто стварае сёння беларускую літаратуру, хто чытачы беларускай літаратуры. Гэта, ну, в асноўным людзі з немалой адукацыяй. І калі браць у працэнтных адносінах, то тых, хто сёння стварае і чытае беларускую літаратуру, вышэйшая адукацыя, ну, не ведаю, такіх даследаванняў, пэўна, не было, але мінімум у 80% такіх людзей. Гэта не параўнаць з іншымі нейкімі катэгорыямі ні ў якім разе. Ну, я, можна, это скончу. Ну, Зачапіўшы некалькі тэм, можна будзе вярнуцца. Потым І, власне, яшчэ ў нам з'явілася, так сказать, глеба для роздуму, для выказвання, для дыскутавання. Калі ласка, Мы прыйшлі непасрэдна да пытання. Можна яшчэ гаварыць, што такое інтэлектуальная кніга наогул, бо Барыс Пятровіч абсалютна цікава і спыніўся на літаратуры мастацкай, тым ліку нон-фікшн, але нельга выключаць кнігі проста філасофскія, так, проста там, па герменеўтыцы там, і так далей. Таму аб'ект інтэлектуальная кніга шырэйшы за мастацкую літаратуру, як мне уяўляецца. Ну і ці можа быць нон-фікшн, вот Барыс Пятровіч сцвярджае, што нон-фікшн — это інтэлектуальная, можа быць інтэлектуальная літаратура. Вось, некаторыя з гэтым не пагаджаюцца. Прычым да пены ля рота спрачаюцца з гэтай ідэяй. Ну вось, калі ласка, ці ёсць інтэлектуальная кніга сінонімам слову разум, словосполученню разумная кніга? Ці такія пісьменнікі, як там Паўла Каэльо, гэта інтэлектуальная літаратура, ці гэта нешта іншае? У мяне да ёсць свая думка на это. Але я мадэратар сёння. Калі ласка, хто хоча выказацца, давайце. Ну, я вельмі коратка пастараюся даць, мне здаецца, адно і бясспрэчнае, і, можа, самае галоўнае вызначэнне літаратуры. Гэта літаратура, якая прымушае чытача мысліць, думаць. Вось. То есть, калі я, напрыклад, бяру кулінарную кнігу, дзе ёсць рэцэпты на ўсе, то есть вот як там дабавіць 200 грам цыбулі, што яшчэ, то гэта не інтэлектуальная літаратура, ну я так спрашчаю, конечно. Хаця можна зрабіць кулінарную кнігу літаратуру інтэлектуальную, калі прымусіць мяне думаць усё ж такі, вось, як бы, чаго там не Думаць хапае. пра што? Можна думаць пра тое, як я накармлю гасцей, прачытаўшы гэту кніжку. Ну так, ну але так, знаеш, яна вывучае чытача. Тут ёсць, конечно, другі бок літаратуры, і, можа быць, є галоўная праблема, вось, якая ўжо тычыцца масавасці, то, што інтэлектуальная літаратура прымушае думаць, але яна яшчэ патрабуе падрыхтаванага чытача, на жаль. Што ты не зробіш, то ж самае, як сучаснае мастацтва. Яно настолькі, як бы, то есть, цяжка прыйсці проста вось першы раз пабачыць канцэптуальную выставу і ўсё зразумець, не маючы базы якойсь пэўнай. Таму, напэўна, конечно, у большасці выпадкаў аўтар не будзе спрашчацца да ўзроўня чытача, ён будзе ўсё роўна як бы пісаць для, так скажем так, адпаведна чытача свайго ўзроўню. То есть, таму, як бы, конечно, тут ёсць праблема. Таму яна натуральна не будзе масавай, бо патрабуе пэўнай як бы падрыхтоўкі. Вось. Але у Беларусі якраз з гэтым больш-менш усё ў парадку, так скажем. Таму што кола, умоўна кажучы, патэнцыяльна чытачоў, якія гатовы чытаць па-беларуску, і кола чытачоў, якія гатовы чытаць інтэлектуальную літаратуру, ну, мне здаецца, практычна супадае. То есть, таму што, як вы самі разумееце, той, хто чытае па-беларуску, ён, в прынцыпе, ужо мае гэта, як бы, апрыёры, як бы, чалавек, як бы, вчыцца не масавую культуру. Вось. Адзінае, што, конечно, на жаль, беларуская літаратура ў гэтым сэнсе ёсць праблема, бо, ведаеце, проста калі мы кажам, напрыклад, умоўна кажучы, што вось, беларуская літаратура належыць да малых літаратур, што ёсць праблема малых літаратуры, бо яны не могуць выбудаваць сваю індустрыю, бо калі менш 10 мільёнаў, это ўжо праблема, это складана, то есть як бы пабудаваць весь цыкл. Калі 40 мільёнаў, это добры патэнцыяльны рынок, где-то можна выбудаваць все структуры, і ўсё добра функцыянуе. І там на гэтым рынку знаходзіцца месца і масавай літаратуры, і інтэлектуальнай, і так далее, так далее. У нашай выпадку мы класічная мадэль малай літаратуры, дзе цяжка, конечно, выбудаваць увогуле сістэму якуюсь, ну, індустрыю кніжную, якуюсь, для такой. А калі ж лічыць, што у нас як бы патэнцыйна чытачоў беларускамоўных, як бы беларускіх, гатовых беларускіх, як яшчэ на там парадкі менш, то мы попадаем у раздзел мікра малай літаратуры. Вось. Хаця ж у гэтым таксама не ёсць таксама это не ёсць праблема, напрыклад, для Ісландыі, дзе 300 тысяч насельніцтва, але там разыходзіцца бестселлер ісландскага пісьменніка разыходзіцца 60 тысяч экземпляраў. То есть, як бы, таксама і такая сітуацыя магчыма. Вось, але Беларусь, на жаль, не Ісландыя. Вось, таму то есть, як збудаваць тут гэту вось індустрыю, вось это, то есть, ну, гэта праблема, конечно. Яшчэ якая, я не надта доўга, можа, зараз правакацыйна такую рэч скажу. Праблема, што усугубляецца тым, што беларусы, на жаль, не культурная нацыя. Вось у чым праблема. Вот я заўсёды, якщо займаўся як бы мастацтвам і арганізацыяй выставы, быў куратарам, я не мог зразумець, чаму ў Беларусі, у Менску, няма ніякіх галерэй. Вось галерэя ў Кіеве там 20, 30, 50 галерэй. Ну, это яшчэ сітуацыя была 10-20 гадоў таму. У Беларусі ні адной. Я доўга думаў, я зразумеў, што это потому, што мы не культурная нацыя. Вось. Што ж праблема. Зараз я маю гэта пацверджанне ў тым, як у нас знікла, увогуле не існуе культурной журналістыкі. Вы ведаеце, што было, што в Беларусі няма культурной журналістыкі, она вся пала, вся легла. Про культуру не піша ніхто. Вось. І гэта кажа тым, аб чым? А тым, што попросту меды, яны як бы мусяць рэагаваць на чытача. Яны будуць друкаваць тое, што збірае лайкі, збірае прагляды і гэтак далей. Яны просто няма на гэта попыт. Попыта. То есть, ну, напрыклад, я размаўляю з рэдактарам, не буду казаць, якой газеты, кажу: «Так, ну што ж вы нічога не пішаце пра культуру, столькі падзей, там, столькі выстаў, кніжкі выходзяць, все гэта дрыкли». Кажу: «Ну што, ну збірай там, ну, 15 праглядаў, а вось я там такую навіну, яна збярэ 3000 праглядаў, і таму вось все, то есть, мы мусім выжываць». То есть няма попыта, значит, мы не культурная нацыя. Вось у чым праблема, я кажу, нашай літаральнай літаратуры і патэнцыйнага рынку. Вось, бо той же любой, то есть, і не трэба казаць, што это такі, ну, агульны тренд, як ва ўсім свеце, тренд культуры падае, нічога падобнага. Я прыязджаю у Польшу, таму в Польше заўсёды будзе две полосы: одна про театр, другая про новые книжки, третья про выставы и далее. То же самое будет в Німеччині. У любой центральной газете там будет некалькі полос, посвященных культуре. У нас няма гэтага, ні в одной, нигде. Ну, портале нигде не знайдзе культуры. Вось у чым праблема, што з гэтым рабіць. І вось пакуль, то есть, ведаеце, у такой сітуацыі, конечно, тут цяжка інтэлектуальнай літаратуры. Ну, думаю, што Артур сказаў у канцы рэчы відавочныя, вось, і я просто пацвярджаю, у канцы свайго выказвання сказаў рэч відавочную, што калі калісьці давялося сустракацца з прадстаўнікамі знакамітай нямецкага выдавецтва «Зуркамп», яны гаварылі, што продаж кніжак павялічваецца ва ўторак, бо ў панядзелак ва ўсіх такіх больш-менш буйных газетах ёсць культурны дадатак, дзе агляды кніг, прычым грунтоўныя агляды, скажем, в Берлине конкурируют между собой Берлинер Цайтунг и Тагесшпигель, и там яны б'юцца, каб цікавей напісаць. Там не просто няма, ёсць каму напісаць, а цікавей напісаць. З гэтым я згодзен. Першы ж пасаж, што беларусы не культурная нацыя, думаю, павінен справакаваць нават тых, хто ўжо маўчаў цвёрда і даўно на працяг нашай дыскусіі. Калі ласка, хто возьме слова? Я не буду адказваць непасрэдна Артуру, я просто хочу поразважаць над тым, што такое інтэлектуальная кніга і што такое інтэлектуальная літаратура, і ці ствараецца інтэлектуальная кніга менавіта інтэлектуалам. Вось, я думаю, што не заўсёды это такая наўпроставая нейкая залежнасць. Так як, напрыклад, ёсць чырвоная кніга, это не значыць, што яна сапраўды чырвоная. Вось. Так і інтэлектуальная кніга не заўсёды абавязкова пішацца інтэлектуалам. Напрыклад, вось такой канкрэтны выпадак, калі ўзяць такого французскага пісьменніка, як Мішель Уэльбек. Ці варта яго лічыць інтэлектуалным, ці не яго, а менавіта кнігі, якія ён піша. Вось, скажем, па-беларуску выйшла «Магчымасць выспы», такая кніга, якую я перакладаў. Я яго ніколі не ўспрымаў як за інтэлектуала, але, перакладаючы, я глыбей як бы увайшоў у тэкст. Яна сапраўды прымушае думаць. Гэтая кніга, яна сапраўды і спараджае думку пэўную, хоць яна апісвае антыутопію, што можа чакаць сучаснае чалавецтва. Адначасова з гэтым Мішэль Уэльбек абсалютна не лічыцца ў французскіх колах не толькі інтэлектуалам, а ўвогуле нармальным пісьменнікам. Тым не менш, яго кнігі чытаюцца. Вось тут другая, як бы, адметнасць: ці павінна інтэлектуальная кніга мець толькі абмежаванага чытача? Разумова. Разумова абмежаванага. Ну вот, я думаю, што інтэлектуал, калі браць такое значэнне, чалавек, што гэта чалавек, які спараджае думку, які, значыць, ну, яе фармулюе, яе генеруе, то ў такім плане, напэўна, нармальны чалавек, ён і ёсць інтэлектуал, таму што я думаю, значыць, я ёсць. Гэта самае простае, што адрознівае чалавека ад любых іншых істот. Але менавіта канцэптуальная думка, вот, гэта, напэўна, і ёсць атрыбут інтэлектуала. Але каб кніжка інтэлектуальная стала часткай інтэлектуальнай літаратуры, тут яшчэ ёсць маленькая ці, ці вялікая праблема, асабліва ў нашай сітуацыі беларускай, потому что літаратура, і мастацкая літаратура, ці публіцыстычная літаратура, ці паэтычная літаратура, яна таксама мае пэўныя рэферэнцыі. Любая інтэлектуальная літаратура, яна на нечым грунтуецца. Але гэта не навуковая літаратура, таму эта рэферэнцыя абсалютна не яўная. Яна не вся не здобраная всякими спасылкамі, апаратам, але тым не менш увесь тэкст, ён мае ты ці іншыя асацыятыўныя сувязі з тымі ці іншымі папярэднімі аўтарамі ці сучаснікамі. Вось у нашай сітуацыі, калі інтэлектуал піша кнігу, ён таксама, безумоўна, недзе цытуе ці перафразуе нейкія думкі, пачерпнутыя ім з іншых кніжак, але яны не ўспрымаюцца не толькі простым чытачом, але чытачом інтэлектуалам, як думкі, канкрэтна выказаныя ў той самай Бібліі, таму што, ну, допустим, з Бібліяй цяпер трошачку разабраліся, таму што ўзнік гэты пераклад Васіля Сёмухі, і уже па умаўчанні так бы усе, калі сустракаюць нейкія высловы з Бібліі, яны карыстаюцца тэкстам Сёмухі. Ну, можа быць, не, ну, але я вам скажу, што у большасці выпадкаў пры перакладах усё ж такі бярэцца за аснову пераклад Сёмухі. Ось. Але, ну, это толькі калі браць Сёмуху, а, калі браць Біблію. А вось калі браць любых іншых таксама інтэлектуальных аўтараў, якія цытуюцца, то яны могуць цытавацца не непасрэдна з беларускай мовы, а перакладацца на беларускую аўтарам з той мовы, на якой ён гэты твор прачытаў. І калі мы будзем сустракаць гэтую самую цытату якога-небудзь іншага аўтара, мы проста яе не пазнаем. То бок суцэльная прастора вот, тэкставая, яна не ствараецца. Літаратура не ўзнікае. Ёсць пэўныя кнігі, але літаратура як такая на беларускай мове ўсё ж такі пакуль это вялікая праблема. Я на той закід, які зрабіў Артур Блінаў наконт того, што беларусы не культурная нацыя. Толькі на аснове таго, што ў нас не друкуюцца рэцэнзіі на новыя кнігі, на тэатральныя пастановкі, на нейкія. Я б сказаў, што у нас не беларусы не культурная нацыя, у нас дзяржава не культурная. І у нас інтэлігенцыя на сёння адарваная ад, вот там адзін з пунктаў прагучаў, што хто такі інтэлектуал? Той, хто мае доступ да СМІ, можа з дапамогай СМІ нейкім чынам уплываць. Вось якраз сёння у нас інтэлігенцыя і тыя ж самыя інтэлектуалы не дапускаюцца ў СМІ, не дапускаюцца той же самай дзяржавы. І, так, і для того, каб стаць культурнай нацыяй, трэба час. Культурная нацыя не становіцца в один момант, в один миг. І тыя ж самыя немцы, і тыя ж самыя англічане, яны ішлі да гэтага гадамі. І, можа быць, быў час, я ўпэўнены, што такі быў час, калі тыя ж самыя калонкі пра новыя кнігі, ці пра тэатральныя пастановкі, ці пра новыя выставы, яны былі непапулярнымі. І, як па сённяшнім часе казалі б, не збіралі лайкаў. Але дзяржава выхоўвала сваю нацыю, дзяржава друкавала гэта. І сёння гэта запатрабавана. Для таго, каб у нас гэта было запатрабавана, трэба ісці і, можа быць, трэба гады і гады працы. А водночас гэта не робіцца. Маленькую репліку на медыа. Якраз дзяржаўныя медыа па разнарадцы са старой савецкай, яны друкуюць, у ёсць культурная калонка, яны пішуць, только не тым пішуць, што трэба. А медыа незалежныя, якраз у іх это полный провал. То есть вот яны лайки збіраюць, і ім як бы ось, наконт того, что это час, так, ясно, каб выхаваць эліты, то есть одна война может знішчыць все эліты, які потым 300 гадоў не зможа выхаваць. Ну, конечно, это вельмі доўгі працэс, так что я что это будет, і працэс якраз ідзе станоўчы в этом сэнсе. Бо ведаеце, 20 гадоў у нас в Мінску не было ни одной галереі, зараз іх уже стало некалькі десяткаў. То есть і я вось пра што пісаць, а вось якраз прэса незалежная перастала пісаць халеру. Добра, будзь ласка, Уладзімір. У мяне ў аўторак апошні запіс перадачы «Размова» на Белсаце, які я раблю ўжо, здаецца, 6 гадоў. І гэтая размова, ну, так задумвалася, да, што ў мяне будуць цікавыя суразмоўцы, з якімі мы будзем абмяркоўваць найбольш вострыя сучасныя праблемы. Ну, а потым дадаліся партнёры, скажем, спачатку Жбанкоў, які браўся хутчэй культурніцкую частку асвятляць, я там нібыта спецыялізаваўся по палітыцы, але ж зараз няма ніякай спецыялізацыі, і мне за гэтыя гады стала вельмі сумна рабіць гэтую перадачу. Бо я запрашаю вядомых, папулярных, разумных людзей. Ёсць там, ну, 15-17 хвілінаў для размовы. І ведаеце, сумна ад таго, што мае суразмоўцы разумныя, якіх я ведаю як разумных людзей, гавораць банальныя рэчы. Мне стала вельмі цяжка запрашаць цікавых суразмоўцаў. Няма з кім гаварыць, што называецца. В этом сэнсе я разумею боль Клінова, але ж я думаю, што тут ні пры чым народ культурны ці не культурны, і дзяржава по барабану насамрэч. Усе прэтэнзіі інтэлектуалаў павінны прад'яўляць да саміх сябе. Або мы жывем тут і зараз, у гэтым Мінску, у такім, якім, ну, ён ёсць, з тымі людзьмі, з якімі мы стасуемся, спрачаемся, размаўляем і так далей. І вось я прыехаў, вярнуўся на радзіму в 94 годзе у разгар, калі ўсе сучасныя, ну, пакуль не буду пра сучаснасць, дакладна казаць, тое, што мы маем за апошнія дзесяцігоддзі, уже закладзена было. І вось што мяне здзівіла, пажыўшы, не просто там наведаўшы госці, а пажыўшы у Ленінградзе, Маскве і Рызе, трохі нават у Вільні, досыць інтэлектуальных, досыць культурных гарадах па мерках Савецкага Саюзу, я ўбачыў, што ў Менску колькасць, такая адносная колькасць разумных, таленавітых, культурных людзей, яна нават большая, чым у гэтых гарадах, дзе я жыў. Але ж няма нейкай сістэмнай сістэмнага сінергетычнага эфекту. Ніхто не ўзіраецца адзін на аднаго. Усе так, інтэнцыянальна павернутыя кудысьці за межы Мінску, за межы кола гэтага асяроддзя. Таму амаль адначасова мы з Акудовічам напісалі два такіх артыкула, эсэ. Я пісаў пра тое, што трэба разбурыць Маскву, маючы на ўвазе ў першую чаргу ў галаве. А Акудовіч піша: разбурыць Парыж. Бо гэта зацятасць постмадэрністамі, цытаванне модных аўтараў, там яшчэ штосьці, і заўсёды вось азіранне на Маскву, на маскоўскіх, так бы мовіць, лідараў думкі, вядзе да таго, што сваё не заўважаецца. А каб нешта паўстала у краіне, у гэтым асяроддзі, тут і зараз, не там дзесьці абстрактна там і так далей, трэба Трэба, каб мы маглі спрачацца адзін з адным, а не з нейкімі абстрактнымі Ліятарамі, Хабермасамі, там, не ведаю, Гройсманамі ці кімсьці яшчэ. І вось гэтага не хапае. І адбываецца тое, што мы просто, наш позірк, свядомасць інсталяваныя на нейкія іншыя полюсы, арыентыры, зоркі за межамі краіны. І сваё таму не спалучаецца, сінергетычнага эфекту не адбываецца. Таму вось пра сучаснасць. Мы правялі некалькі канферэнцыяў, ну, Ірына Дубінецкая ведае, якраз з нагоды таго, каб разабрацца, а што менавіта тут і зараз, бо мысліць глобальна — это одно, а вось дзейнічаць, рабіць штосьці можна толькі лакальна. Тут і зараз, у гэтым часе, у гэтым месцы. І мы не ведаем, мы да сённяшняга дня вельмі дрэнна ведаем Беларусь, Мінск, краіну і так далей. Мы ведаем розных інтэлектуалаў, мы западаем на розную моду. І тут, ведаеце, я ніколі не лічыў, што інтэлектуал — это нехто вельмі разумны. Наадварот, сярод інтэлектуалаў я ведаю такіх дурных людзей, што і сярод самых, ну, скажем, ніжэйшых слоёў насельніцтва рэдка сустрэнеш. Але ж справа ў тым, што інтэлектуалы, яны задаюць свае коды, свае паролі, свае нейкія адзнакі, каб ствараць пэўнае асяроддзе. І вось гэтым асяроддзе, напрыклад, з'яўляецца там, калі не Куэлье, то Кастанеда, ці там Венечка Ерафееў, ці штосьці яшчэ. Коды, якія трэба ведаць. Трэба ведаць, і трэба нават не толькі ведаць, а цэніць. Там, скажем, о, Далі, о, Далі, это круто, да, там банальнасць поўная. Там, ну, хай сабе не Нікас Сафронаў, але ж, ну, нешта блізкае да гэтага. І вось гэтыя коды, вось гэтыя паролі, якія ёсць у так званых беларускіх інтэлектуалаў, яны ўсе замежныя. Мы не маем уласных кодаў, мы не маем уласных адзнакаў, уласных пароляў. Ну добра, зараз з'яўляюцца там «Сарока на шыбеніцы», ці там «Ноч про пацукоў», я уже забыўся, ну, пароль не выучыў. Штосьці такое, з'яўляюцца гэтыя рэчы, але ж яны ну, трэба іх культываваць. Трэба паліваць, стрычы, паліваць, каб яно расло. Бо інакш культура не паўстае. І народ тут ні пры чым. Беларусы такі ж самы народ, як навакольныя народы. Нічым не адрозніваецца, не, не, абсалютна. Улада, ну да, крывавы у нас рэжым, трохі крывавы, але ж, ну, не настолькі моцна, каб пад ім там здыхаць можна было. Таму давайте на сябе глядзець і сябе крытыкаваць. Інтэлектуалы з нас ніякія. Ну, дакладна не беларускі. Жывем мы заўсёды думкамі нейкімі не туташнімі. Глядзім таму не беларускія дыстанты, а Арзамас. Слухаем там нешта, ну, і так далее, я уже паўтараюся. Дзякую, будзь ласка, і яшчэ. Будзь ласка, Ірына. Ну, я хачу сказаць, што вот спецыфіка беларускай сітуацыі тут пэўным чынам была выказана, як Артур зрабіў дзве ўзаемавыключальныя заявы. І пры тым все пра тое самае, што тыя, хто чытаюць па-беларуску, яны ўжо прасунутыя, яны ўжо неяк вось вот на некай такой вот культурнай высокай прыступцы знаходзяцца, і гэта праўда. І сказаў, і мы не культурныя, таму што у нас там, значыць, вот у медыа нешта няма. І спецыфіка беларускай сітуацыі — это менавіта вось адна з спецыфік, много вельмі тых спецыфікаў, можна пра гэта вельмі много казаць, але адна з рэчаў — это сапраўды кампактнасць этой сітуацыі. Кампактнасць і часавая, і прасторавая, і колькасцю людзей. І вот звяртаючыся да гаворак тых пра інтэлігенцыю і інтэлектуалаў, ну, тое, што Вольга казала пра савецкую інтэлігенцыю, оно не пішацца ў беларускую інтэлігенцыю. Беларуская інтэлігенцыя, пра якую Вольга казала, так нікога не назваўшы, беларуская інтэлігенцыя, як бы вот она выспеліла гэтых беларускіх інтэлектуалаў, якія як бы ніколі ад яе там далёка не адыходзілі, ніколі сябе не супрацьстаялі. Безумоўна, пакаяння не было кодам беларускай інтэлігенцыі. Абсалютна, беларуская інтэлігенцыя была быў вот велізарны клопат асэнсавання таго, хто мы ёсць. І вяртанне да старых ведаў пра тое, што мы ёсць, і спробаваў знайсці сучасныя адказы, цяперашнія адказы на хто мы ёсць тут і цяпер. І вот гэтае тут і цяпер, оно якраз вот это, яно было скразной думкаю беларускай інтэлігенцыі і тых беларускіх інтэлектуалаў, якія былі часткай гэтай беларускай інтэлігенцыі былі. І вот правда, што беларуская інтэлігенцыя, што просто сам тэрмін інтэлігенцыя, ён застаўся вот у этом, у нейкім савецкім і раннім постсавецкім часе. І от памятаю, як Ліхачоў згаданы калісьці быў казаў, што пра інтэлігенцыю, вот там на пытанне, што такое інтэлігентны чалавек, ён казаў, найперш, добры чалавек, і там ён вельмі много разважаў пра інтэлігенцыю і казаў такую цікавую рэч, што прыйдзе час, калі абрысы інтэлігенцыі супадуць з абрысамі чалавецтва. І, ну, як бы, можа быць. Можа і супадуць, таму што чалавецтва сапраўды развіваецца, хоць вот, як бы мы з гэтым не спрачаліся, но ўсё ж таки развіваецца ў бок дабрыні, менавіта, у бок вот этого большага прыняцця іншасці, большага асэнсавання іншасці, у бок большай от гэтага ангельскай улюбёнай тэзы «live and let live», жыві і дай жыць іншым. Што ўсё ж таки гэта развіццё, оно выразнае, але абрысы інтэлектуалаў ніколі не супадуць з абрысамі чалавецтва. І таму абрысы інтэлектуала, яны не супадаюць з абрысамі інтэлігенцыі. Просто слово інтэлектуал, зноў таки пытанне тэрміналогіі, яно можа слово інтэлектуал напружваць, можа не, але от тое, што мы больш-менш пагадзіліся тут вот зараз называць інтэлектуалам, яны ўсё ж таки не супадаюць з абрысамі інтэлігенцыі. Але што от інтэлігенцыя, відаць, вот, у гэтым у беларускім кантэксце інтэлігенцыя, то, что вот можно вот, ну, зноў-таки кепскае слово, но тут такая вот эта беларуская публіка вызначаецца, відаць, галоўным асноўным галоўным паняццем браць на сябе адказнасці за краіну, за мінулае, за будучыню, это менавіта адказнасць. Інтэлектуал — гэта не так адказнасць, як сапраўды ўсё ж таки вот, асэнсаванне, прагаворванне, як бы завастрэнне праблемы, таму гэта ніяк вот этой супрацьлегласці у гэтым няма, але што от у беларускім свеце сапраўды стае прычынай, што людзей, якія вот вельмі інтэнсіўна працуюць у гэтым вот беларускім інтэлектуальным полі, мала, то якраз кожнае, відаць, кожнае, што адбываецца ў гэтым полі, яно вельмі каштоўнае. Яно вот не ствараецца вот гэта вось, што у нас не пакрытыя ўсе нішы, вот няма нішы, якая сапраўды рабіла бы агляды таго, што адбываецца, няма таго. Няма вот тое, што вот все просяць, хочуць, каб там дзе-небудзь быў там сводны каляндар культурных падзеяў, што адбываецца ў Менску, таму што бясконца накладаецца адно, там 2 тыдні нічога не адбываецца, а тады в адзін дзень нейкія там тры важныя імпрэзы. Няма, і вельмі шмат чаго няма. І яно, відаць, у сваім часе дабудуецца, таму што вот таксама, як слушна ўжо было сказана, у нас не было яшчэ гэтага часу, не было, мы не напрацавалі вот гэты свой новы цывілізацыйны досвед адчування сябе цельнасцю, супольнасцю, але вот гэта, відаць, выбудова супольнасці ёсць вот адным з галоўных клопатаў сучасных беларускіх інтэлектуалаў. Тое, што вот якраз робіць і Лятучы універсітэт, тое, што робіць беларускі калегіум, это, відаць, адна з самых асноўных рэчаў, это менавіта вось сабраць гэтую, зрабіць гэтую сінергію. Бо вот, мысленне, думка супольная, яна не мацнейшая не ў столькі разоў, колькі людзей думае, а экспаненцыйна, то есть як бы вот у сотні тысячаў разоў мацнейшая. І вот калі мы шмат вельмі гаворым пра тое, што беларускі інтэлектуальны патэнцыял велізарны, аграмадны. Так калісьці яшчэ от на пачатку 90-х Алесь Анціпенка быў казаў калегам французам, што вось это вот, прыйдзе разняволенне, і тады, кажа, беларускія інтэлектуалы скокнуць на Еўропу, як усурыйскія тыгры, і створаць такую сітуацыю інтэлектуальнай канкурэнцыі, якую Еўропа не бачыла стагоддзямі. І вот калі ён гэта казаў, гэта здавалася, што, ну, абсалютна это праўда, но так і ёсць, што вот дайце толькі, як бы, вот, толькі-толькі вызваліць, і сапраўды вот гэты патэнцыял вырвецца, і мы вот, не толькі што мы самі пабачым, вот, якая у нас вот эта інтэлектуальная унутраная сіла, што гэта немагчыма будзе не бачыць свету, што мы просто вот як это, як супернова зазяем новы свет. І, ну, вот не зазялі. Вот як я казала у гэтай у сваёй лекцыі пра Скарыну, што он таксама зрабіў такой эфект супернова выбухнула, але была засталася незаўважаной. І гэта, відаць, таксама стае прычыну, што Владимир кажа, што мы вельмі мала падхопліваем і там працягваем думку адно аднога. Мы вот так вот адчуваемся, бачым, все адзін аднаго ведаюць, звычайна у большасці, апроч рэдкіх выпадкаў, адзін аднаго любяць і шануюць. Але так як сапраўды мала, то кожны вот трымае гэты свой дыскурс, вот сваю частку гэтага інтэлектуальнага дыскурсу. Але затое, трымаючы сваю частку дыскурсу, у нас кожны атрымліваецца, вот, кожны літаратар, кожны не літаратар, кожны мысляр у любой галіне можа, в прынцыпе, уважацца за інтэлектуала шырэй, чым гэта было б у іншым свеце, таму што па вялікім рахунку вот, сучасная беларуская сітуацыя, вот усе шматстаночнікі. То есть усе займаюцца адразу вельмі, вельмі вялікай колькасцю розных рэчаў і праектаў, які просто ідуць у самых розных кірунках, якія тое, што з аднаго боку выпадае вот з этой тэндэнцыі апошніх там дзесяцігоддзяў на там канцэнтрацыю мыслення і на вбудову нейкіх такіх унікальных персаналізаваных праектаў, а з другога боку яно можа якраз і пераўзыходзіць гэта і робіць тое, што ў нас сапраўды тое, што кожны думае пра ўсё, і у выніку атрымліваецца часам, што і пра ўсё это тое самае, што ні пра што, але кожны думае пра ўсіх і, адпаведна, ні пра нікога. А яно вот гэты эфект мае, але з другога боку яно таксама мае вот нейкі гэты большы патэнцыял, чым калі б гэта была іншая сітуацыя. Што сапраўды вот, мысленне ў самых розных кірунках, у самых розных і заангажаванасць у самых розных кірунках жыцця краіны як бы таксама павышае гэты патэнцыял, павышае вот гэтую каштоўнасць кожнага персонажа. І па сутнасці вот стваральная сіла, стваральная энергетыка, яна не вот, у сучаснай Беларусі абмяжоўваецца толькі нейкімі вонкавымі перашкодамі. А вонкавыя перашкоды, як это, як вядома, як з усяго ўвогуле, вот з таго, як фармуецца чалавечая думка, яна фармуецца, адбіваючыся ад перашкоду. Як бы все самае каштоўнае фармулюецца, калі ёсць перашкоды, то есть калі ёсць праблемы, тады ёсць патрэба в асэнсаванні. Якраз гэтых праблемаў у нас вельмі многа, і гэта дае магчымасць вот для рэалізацыі гэтага унутранага інтэлектуальнага патэнцыялу. Вот, і тое, што вот Владимир гаворыць, оно так, але яно яшчэ і не так, яно яшчэ і роўна наадварот. І вот гэта сумяшчаецца ў Беларусі вельмі добра, што мы сапраўды, праблема ў тым, што мы адзін аднаго мала бачым і што мы сапраўды арыентуемся хутчэй там на нейкія там іншыя іншамоўныя, іншакраінныя з'явы сучаснага свету. Але з другога боку, і вот тое, што мы вот, ну, пачынаем рабіць вот это збіранне гэтай інтэлектуальнай супольнасці, яно ўжо вот сябе праяўляе вот тое, што цяпер ужо надрукавана, вот хай сабе там гэты, хай сабе немного, хай сабе гэтых тых публікацый не так много ў сучасным маштабе, але ў беларускім маштабе яны ёсць, і яны сапраўды вельмі каштоўныя, яны сапраўды вельмі важныя, яны сапраўды маюць магчымасць, маюць патэнцыял змяніць сітуацыю. Каб яе перакуліць наогул сітуацыю, трэба, каб сабралася некая крытычная маса гэтага. Крытычную масу мы цяпер набіраем, і мы набіраем не толькі там вот это мысляры, а вот менавіта і беларускія літаратары, паэты, прычым самых розных жанраў, і мастакі, і мы музыкі набіраем гэту крытычную масу, якая ўсё ж таки гэту сітуацыю перакуліць, таму што мы гэтую будучыню, вот гэтую магчымасць, мы яе калі не бачым ясна, то мы яе все вельмі добра адчуваем. Мы ведаем, што мы што мы можам, мы ведаем, што мы ёсць, і мы ведаем, што у нас некая вот наша энергія не прападзе. Дзякуй. Я думаю, што секундочку, падагульніла нам Ірына, толькі мы так, літаратура з нас трошкі выпала з гэтай часткі. Я дзеля жарту пачну, чаму не адкажу на пытанне, якія паставіла ў сваім выступе Ірына. Значит, першыя адказы будуць жартоўныя. У 19 стагоддзі былі такія два прыкметныя творы беларускай літаратуры. Адзін называўся «Шляхціц Завальня», а другі «Дзед Завала». Першы напісаў Ян Баршчэўскі, другі напісаў Ядвіг Янша паэму. Вось, ну, то есть шмат што завальваецца, завальваюць беларусы, за што бяруцца. Але калі сказаць сур'ёзна, вот пра вартасць нашай кароткай прозы сказаў Барыс Пятровіч, ён сам выдатны майстар інтэлектуальнай якраз кароткай прозы. Але нават загалоўкі твораў нашых класікаў, яны вот гэты архетып беларускі, адказ на Ірыніны пытанні даюць выдатна. Два творы возьмем: «Дзве душы» і «Людзі на балоце», і это адказ на ваше пытанне. Будзь ласка, Артур, коротко. Вельмі коротко, бо нарэшце нарадзілася дэфініцыя, што такое беларускі інтэлектуал. Вот я зараз, я думаў, калі сюды ішоў, як сфармуляваць. І вось Ірына якраз падказала. Беларускі інтэлектуал – гэта шматстаночнік, які жыве ў неспрыяльных умовах некультурнай нацыі, тыповы прыклад Алеся Антыпенка, які сам збірае кніжкі, сам піша кніжку інтэлектуальную, потым збірае на яе грошы праз краўдфандынг, потым ён будзе сам яе разносіць па магазинах, прадаваць. І чытаць яе будзе сам. Дакладна, і ніхто пра гэта не напіша ў прэсе. Вось. Добра, я думаю, падсумоўка у нас добрая. Я проста хацеў даць слова, можа, хтось у нас Зараз я Кароткую праграму, добра? Вельмі кароткую. Я просто хотела бы закончить все-таки как-то оптимистично, потому что какой-то у нас интровертный такой финал получился. Ну, да, давайте я просто поблагодарю, во-первых, людей, которые до конца эту дискуссию дослушали. И хотела обратить ваше внимание, что вот помимо грустного Андрея Москвина, здесь очень-очень молодые лица. Да? И, например, ну вот я с такими же красивыми и внимательными людьми встречаюсь ежедневно у нас в Еклабе. И оказывается, что достаточно просто чуть-чуть изменить язык, да, не меняя глубины там обсуждаемых проблем. Достаточно просто развернуть вопрос так, чтобы он был там актуальный, про нас, вот как раз про здесь и сейчас, дать минимальный инструмент, да, как добыть эти смыслы из нашего окружения, и процесс идет, да, то есть появляется и диалог, и ощущение, что нас многое что объединяет. А Минск, кстати, это, в общем-то, студенческий город. Так что я там, к вопросу о некультурной нации, я, ну, в принципе, скептично очень отношусь. Мне кажется, как раз многое сдвинулось, и как раз вот то, что люди 2 часа пытались уловить тут, о чем идет речь, очень внимательно, да, потому что речь шла о разном, да, мы петляли. Ну, во-первых, я бы поаплодировала публике. Не, мы дадим. А это же и приглашение. Я бы хотел бы, да, каб публіка магла нешта сказаць. Можа, у каго нарадзілася што-небудзь, уважліва слухаць. Это добра, ці можа быць пытанне, ці просто Добрыя людзі, правакацыйныя. Сюды спяшаецца гукарэжысёр, але крышачку спазняецца. У нас ёсць легальных хвілін 10 для Легальных 10 хвілін ёсць. Так, калі ласка, можа быць, хто хацеў ці запытаць, ці выказацца коротко, ну, у межах 3 хвілін. Калі ласка. Ёсць хто-небудзь? Бо тады, калі нема, тады мы будзем падсумоўваць. В прынцыпе, падсумаванне тут пайшло. Дайцеся, а то Лявон Грушэўскі. Пайшло, да. Калі ласка, да, не пужайце мной тут моцна. Вось, але, так, але я хацеў бы сказаць, што прагучала тут важная тэза, якую мы не только она прагучала, а яна вельмі важная. Вось, якая дыстанцыя ў інтэлектуала паміж выказвацца і дзейнічаць? Вот, гэта пытанне ў нас як бы не аказалася Не сфармуляваўся адказ на гэта пытанне. Ну і калі датычыцца, што датычыцца літаратуры, я хацеў справакаваць вот гэтую дыскусію на тэму, наколькі літаратура постмадэрнізму, ці постмадэрну, больш правильно сказаць, заслугоўвае такіх крытычных слоў і наколькі ейны інтэлектуалізм этой літаратуры, ён бясспрэчны, вось, аднак перашкаджае вось фармулёўцы такіх агульных сэнсаў. Тое, чым займаецца інтэлектуал, тое, чым займаецца інтэлектуал. Но гэта можа быць в працэсе іншых дыскусій так ці інакш узнікне адказы на это пытанне. Я б хацеў тады яшчэ даць, можа быць, хто хацеў бы сказаць літаральна пяць апошніх фразаў, што ён забыў ці хацеў дадаць да таго, што выказаліся. Ігар, калі ласка. Можно не апошніх, может, не апошніх, ну, пять фраз. Да, значит, вот я возвращаюсь к сюжету, который обозначил Артур Клинов, я повторяю, говорю, не последняя фраза, я надеюсь. Значит, о некультурной нации. Да, есть проблемы, признаюсь, есть проблемы, не знаю, как у коллег получается, но у меня с каждым годом все тяжелее, например, читать обычный курс там, теории искусства, теории современного искусства, все тяжелее. Да? Есть эта проблема, я не буду ее комментировать. Но, с другой стороны, если подходить к ситуации культурной нации, некультурной нации, так очень индивидуалистски, персоналистски, да, то, например, в этом курсе я вот разбираю кое-какие сюжеты Артура Клинова, но я с ним это не согласовывал, он, видимо, об этом не знает. И как-то это делаю так совершенно спокойно, но мне приходится привлекать и другой материал, там, может быть, западный, может быть, восточный. Как-то делаю совершенно спокойно, потому что по интенсивности, по проработанности каких-то стратегий, ну, Артур, видимо, их называет концептуальными, это очень мощная работа, это очень мощное искусство. Да? Причем для меня, вот, например, в данном случае нет разницы между литературой, которую делает Артур, и объектами, которые он делает. Да? Для меня это, ну, некое единое поле, некий единый дискурс, некое, в общем, ну, такое, одна и та же телесность, да? И это довольно мощно. Это довольно мощно. То есть тут есть проблемы, о которых можно говорить, можно обсуждать, и философские, и художественные, там, и проблемы формализма, например. И мне кажется, вот это очень важно, что есть фигуры, вокруг которых может концентрироваться, ну, скажем так, интеллектуальная мысль, интеллектуальная стратегия. Я бы только не называл это все же фигурами такого концептуального дискурса. Вот тут одна маленькая ремарка, которая мне кажется важной. Наверное, на каком-то этапе Артур был концептуалистом, если понимать концептуалистику, ну, вот как Делёз понимал концепт, да, как эксперимент в мысли, независимо на каком поле. Но, в общем, в, например, дискурсе разном Артура Клинова я вижу очень мощный интеллектуальный проект. Он выражен, правда, телесно, он выражен пластически. Поэтому, мне кажется, вот коллекция таких фигур, которые возникают, ну, их могу перечислять, это не будет правильный список, я не продумывал это. Там, мне интересен еще и Попков, мне интересен еще Акудович, еще некоторые фигуры. Да? Мне кажется, вот коллекция этих фигур, которые возникают и фокусируют в определенной мере ситуации, вот это очень важно. И в этом смысле Беларусь оказывается, кстати, в выигрышном положении, потому что количество таких фигур, ну, скажем, интеллектуалов Запада и с Востока становится все меньше. А здесь, я бы сказал, та команда, которая была 20 лет назад, мне кажется, продолжает быть боевой и, ну, может быть, немножко обновляется. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Калі ласка, можа, хто яшчэ хацеў літаральна, пару хвілін маем дадаць. Калі не, так, калі ласка, толькі пару хвілін. Я меў шчасце і досвед удзельнічаць у складанні Навейшага філасофскага слоўніка, які быў ініцыяваны Аляксандрам Грыцанавым. І напрыканцы гэтага стагоддзя выйшаў у Мінску, і створаны ён быў цалкам, амаль цалкам, за выключэннем некалькіх запрошаных аўтараў, мінскімі сіламі. Ну, ён, конечно, не роўны, як вялікія складаныя такія праекты не могуць быць роўнымі і аднолькавымі. Былі там і слабыя артыкулы, былі і моцныя, упершыню там некаторыя беларускія рэаліі былі ўведзеныя ў расійскамоўны філасофскі абарот. І тым не менш, чамусьці мы забываемся пра дасягненні, згадаць пра дасягненні. Ну, дзякуй там Ігар, скажем, пра Артура тут выказаўся, да? Там Лявон узгадаў пра майстра кароткага апавядання Пятровіча. Мы саромеемся адзін аднаму казаць кампліменты, а калі саромеемся адзін аднаго падкрэсліць, то, ведаеце, мы не маем права і на сур'ёзную крытыку і рэцэнзаванне адзін аднаго. Гэта, так бы мовіць, збалансаваныя рэчы. А без крытыкі, без абмеркавання, без рэцэнзавання сваіх уласных не ведаю, працаў, дасягненняў і так далей, мы імкнемся колькасцю задавіць. То есть тут я уже крытычна пастаўлюся да таго, што называецца інтэлектуальнай літаратурай вось на гэтым фестывале. Ну, як на мой густ, то не ўсё, што тут прадстаўлена, варта было б лічыць інтэлектуальнай літаратурай. Дзякую. Дзякую. Ну, самае галоўнае, што мы фармулюем, што інтэлектуал – гэта асоба, якая не толькі мысліць крытычна, а і дзейнічае ў адпаведнасці з гэтым. Што інтэлектуальная літаратура, мы зафіксавалі, у Беларусі ёсць. Яна адрозніваецца ад паняцця інтэлектуальная кніга, мы таксама зафіксавалі. Інтэлектуальны дыскурс – это ўвесь наш фестываль, які праводзіцца. І ён шмат што пакажа, шмат каму адкрые, расплюшчыць на нешта вочы, я думаю, і наша падзяка, думаю, усіх удзельнікаў гэтага стола арганізатарам фестываля, таму што, безумоўна, да, першыя спробы заўсёды цяжкія, так размахнуцца па такім маштабам і зрабіць мерапрыемства — это вельмі складана. Конечно, тут і всякія неудачи даруюцца. Спадзяюся, што калі нехта палічыў наш круглы стол неудачей, таксама нам даруюць за это. Я яшчэ раз нагадаю, хто браў удзел у круглым стале. Бралі удзел Ольга Романова, Ірына Дубянецкая, Ігар Духан, Артур Клінаў, Зміцер Колас, Барыс Пятровіч, Уладзімір Мацкевіч. Дзякую вам. Мадэратар Лявон Баршчэўскі. Дзякую вам.